Вітаю ўсіх. Правяраем хуценька гук яшчэ, таму што, як звычайна, можа быць занадта глосна гульня, бо ў мяне ў наушніках ён вельмі глосненька. Я, як звычайна, мне падаецца, зараз пачну правяраць, калі гульня падзацішыцца. Не, падаецца, нармальна ўсё па гуку. Вітаю ўсіх! Вітаю ўсіх! Добры вам дзень, добрыя вам працы, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, адпачывайце. Мы працягваем далей экспедыцыю 33, Clair Obscur. А па падзеях, для тых, хто не знаём з гульнёй, вы што тут робіце ўвогуле? Не, насамрэч, крутая гульня, вельмі прыгожая, вельмі прыемная. І калі вы не фанат JRPG, я бы ўсё роўна вам парэкамендаваў Clair Obscur. Калі вы не вялікі фанат, вам не вельмі падабаецца канцэпцыя JRPG, ўсё роўна пагуляйце. Яна можа быць таго варта, і вы, можа быць, для сябе штосьці адкрыеце новае. Таму што яна не зусім японская RPG, яна больш еўрапейская, хоць і выкарыстоўвае асноўныя біты, скажам так, японскія, ну, канцэпты JRPG агульна для жанра. Сюжэтна працягваем. У нас па падзеях галоўныя героі знайшлі і выратавалі, ну, галоўны герой Гюстав сустрэўся са сваёй прыёмнай дачкой Маэль. Вось яна. І мы сустрэліся з даволі дзіўнай жывёлай істотай, скажем так, якая абараняла адзіную кветачку, ружу, якая расла тут. Вось. Чаму яна яе абараняла, невядома, але раззлавалася з-за таго, што яе сарвалі і напала на нас. Мы яе перамаглі і ідзем далей. Агульна нашая мэта экспедыцыі перамагчы мастачку, якая знаходзіцца далёка. Нам яшчэ прабірацца праз кантынент, і як вызначылася яшчэ і там яшчэ адно мора ёсць. Вось. А для таго, каб перабрацца праз мора, нам патрэбны транспарт. А вось каб знайсці транспарт, нам патрэбны маленькія сябры, нам патрэбны піглеты. Дзесьці зараз мы павінны выйсці на іх вёску, і я не вельмі упэўнены, дзе яны зараз будуць. Даволі дзіўна. Вось, лакацыя проста кожная вельмі адрозніваецца ад папярэдняй. Я магу наскрозь прайсці? Атрымліваецца, гэтую лакацыю прайшоў наскрозь, і мне там далей можна будзе тады прасунуцца. Кашмар Маэль. Still too far. Being out here isn't what I expected. As expected. Hey. You okay? Death out here's not like death in Lumiere, is it? I thought I was used to losing people. I've have a foster child, right? Вітаю, Рогана. Добре. Not like that. On the beach. That man. Yeah, I know. Nevrons we were prepared for, but not. And now we finally found other survivors, and it's... You know, that's the insidious thing about the Gamage. It's predictable, almost gentle. It makes Lumiere complacent and accepting, but... The Gamage is equally violent than death. Death is just as final. I've been having nightmares. Yeah, me too. Look,
If death approaches, I want you to run. No, promise me. Run. Especially if we meet the man from the beach. We can't face him. You see him, you run. Only if you do the same. Oh, I'm running as soon as I see a strand of white hair, trust me. You won't even see me, I'm running so fast. Oh, please, you're an old man. I can outrun you any day. Yeah, right. There was a time when 30 was young, you know. Sure. Ён усё ж таки пайшоў за намі. Surprised to find you here. Зараз. I hope we can trust him. Well, at least we can upgrade our Pictos. Для тых, хто не ну, дыялог увогуле, калі яны стаялі, і прысніўся. Так, дайце-ка мне там Люцик пайшоў нешта. Люцик пайшоў нешта калупацца, дайце-ка момант. Дыялог паміж Густавам і Маэль. Зноў жа, Густав гэта як бы прыёмны тата яе. З-за таго, што людзі ў гэтым сусвеце загінаюць у пэўным узросце, то бок пакарху ўсё больш і больш сталыя людзі як бы знікаюць. У выніку з'яўляецца ўсё больш і больш сірот, за якімі, ну, бацькі якіх проста, ну, памруць праз некаторы час, і ёсць людзі, якія проста, ну, як прыглядаюць за такімі сіротамі. Вось, і Густав атрымліваецца як бы прыёмны тата для Маэлю, якой бацькоў ужо як бы і няма. Маэль расказвае, ну, яны абмяркоўваюць, абмеркаванне ідзе наконт таго, што якая розніца паміж смерцю у Люм'ер, то бок месца, з якога яны прыбылі, і вось гэтым кантынентам. Тут людзей забіваюць, ну, па тыпу, тут рэальна небяспека і памерці можна заўсёды. У Люм'еры людзі ведаюць, калі яны памруць. То бок, ну, яны ведаюць гэта яшчэ задоўга, яны ведаюць час сваёй смерці. То бок, такая вось вялікая розніца паміж імі. А вось гэты трошкі дзіўны чэл, я забыўся, як ён сябе кліча, ну, як мы яго называем, скажем так. Таму што адзінае, што ён можа, гэта жудасна на нас глядзець і выдаваць жудасныя гукі, адзінае, што ён можа. Вось, але ён як бы нам хаўруснік, мы самі нават не ўпэўнены, але ён нам дапамагае. Трохі. Ён таксама знаходзіўся ў маёнтку схаваным за дзвярыма увогуле нейкімі магічнымі. І вось зараз ён куратар, вось ён. Ён можа нам дапамагаць. Апгрейд зброі, апгрейд рэсурсаў. Давайте апгрейд рэсурсаў, у нас набралося рознага. Так, ён можа даць нам люмінапоінты і палепшыць тінц. Гэта нашыя штукі, якія зеллі па тыпу. Так. Павялічыць колькасць люміны на персонажах. Я не ўпэўнены. Так, гэта патрабуе асабістыя прадметы. Кожную з іх можна палепшыць толькі 2 разы. Ну і вось, на лячэнне мы можам палепшыць 1 раз у нас ёсць. Яна стане мацней. Пункты, я б даў трохі пунктаў Гюставу, таму што ў яго ёсць, мы яго найбольш гібка выкарыстоўваем мы канкрэтна Гюстава, то бок атрымліваецца Луна у нас мае свой набор пэўных рэчаў, якія мы чакаем ад яе, што яна можа зрабіць.
Маэль канкрэтна ў пашкоджанні будзе, то бок Луна у нас лечыць у асноўным і накладвае статусы. Маэль у нас галоўныя пашкоджанні, а Гюстав вось ён па тыпу як wildcard такі, то бок ён у нас мультифункцыянальны пакуль. Давайте дадзім яму вось так, 15 няхай у яго будзе люмінапоінтаў. А я накіну трошкі пунктаў, пакуль пакіну, таму што я не ўпэўнены, ці патрэбны яны мне на іншых персанажах. Я, калі гэта спатрэбіцца, я буду прымаць гэтае рашэнне. Вось. А калі гэта спатрэбіцца, гэта можна вызначыць літаральна зараз. Гюстаў. Можа, яму зараз набяром яшчэ чагосьці. Ён больш верагоднасць крыта на гарачых палаючых ворагах. Гэта добра, але мне важна... Вось, у яе ўжо ёсць Critical Burn. Добра. Галоўна, каб на ёй было. Ёсць што-небудзь, што яму патрэбна? Так. Больш пашкоджанняў ад стральбы. Давайте, вось гэта будзе, таму што ён часцей за ўсіх у нас актывуе і пункты энергіі на забойстве ворага. Мне падаецца, гэта ідэальны варыянт пакуль. На базавай атакі атрымаць яшчэ сабе адзін статус. Ну, гэта занадта шмат, ён каштуе 10 пунктаў. Дарэчы, у нас ёсць стагерін атаку. Давайте-ка мы вось гэтую атаку увогуле прыбярэм і лепей уставім вось так. Стагерін атак, хуткасць і крыты. Давайте замест гэтага возьмем той, які вельмі да халеры каштуе. Пачакайце-ка. Базавыя атакі ўзмацняюцца пасля стрэла. Гэта яго увогуле здольнасць. Гэта яно. Няхай набіраецца. Няхай ён вывучыць гэтую штуку. І тады мы возьмем за адзін пункт. Гэта не настолькі эфектыўна, як можна падумаць. Мы можам сабе дазволіць вось адзін яшчэ ўзяць, але эмпауэрена так. Давайте-ка... Augmented Counter, вось яго возьмем. 25% пашкоджання ад контратакі. Ну, гэта не настолькі моцна. Дзе яно было? Па-па-па-па-пам. Базавыя атакі мы атрымліваем яшчэ павялічаныя пашкоджанні. Вось яе мы возьмем. Вось так. Падабаецца. Мне падабаецца тое, што атрымліваецца пакуль. Па-па-пам. Контратаку не настолькі прынцыпова мець, насамрэч. Астатнія ў парадку. Ён нармальна так набраўся ўжо гэтых самых піктасаў гэтых. Вось, добра. У астатніх мы можам, яшчэ ёсць месца, можам што-небудзь перадаць астатнім. Дзесьці было... На стральбе можна атрымаць сабе, каб запаліць ворага. Гэта важна. Таму што ў нас ёсць паляпшэнні, калі вораг гарыць, то могуць быць яшчэ моц вышэй. У яе больш пашкоджанні на базавай атакі, але вось на контратакі больш пашкоджанняў. Яна наносіць шмат пашкоджанняў і так, контратакі таксама ёй узмацняцца, гэта добра. Вітаю, Чпэтэйта. Вітаю. Пакуль разбіраемся, сидзім у лагеры, трошкі наладжваем свае піктасы і розныя здольнасці. Вось, у нас з'явіўся гэты дапаможнік, куратар, якога мы сустрэлі яшчэ, ну, ён у лагеры з'явіўся, якога мы сустрэлі ў маёнтку, ён абараніў Маэль. Але мы ўсё яшчэ не ўпэўнены, што да канца, што ён нам сябар, так-то скажем. На парадигму адпраўляецца 9500. Дзякую вялікі, Nine Ravens. Так, ресурсы мы праапгрэдзілі, зброю праапгрэдзіць. Куратар можа паляпшаць зброю. Бегучы персонаж показаны злева. Люцик? Что такое? Ты чаго прыйшоў? Глядзіце, у мяне з дня народзінаў засталіся шарыкі геліевыя, якія тырчаць на столі, і яны ўсё яшчэ тырчаць, яны ўсё яшчэ трымаюцца, гелія там трошкі засталося. Вось, і Люцыку вельмі падабаюцца гэтыя шарыкі, толькі яны яму ўсё спакою не даюць, таму што, ну, яны рухаюцца, яны трохі ўжо не трымаюцца настолькі добра, яны не за столь уже, ну, парачка з іх за столь не трымаецца, яны проста вісяць у паветры. І Люцыка гэта вельмі бянтэжыць, ён такі, блін, такая штука,
Я ожидаю на яе напасці, ён сочыць за імі просто ўвесь час. Калі вы зараз пабачыце, я зараз вам уключу яго зноў. Ён зноў улёгся. І ён, каб вы разумелі, ён насамрэч, ну, ракурс не самы ўдалы, я, можа, ракурс трохі перастаўлю. Зараз паспрабую, дайце-ка. Ён, карацей, сочыць за імі. Так. Вось. Там, ну, трохі лепей бачна. Сумуюць застрашаныя шарыкі, там палюе на гелевыя. Ну, хутчэй за ўсё з-за таго, што яны рухаюцца. Ён, калі што, ён лёг зараз так, каб сачыць за імі. То бок ён ляжыць і проста назірае за імі. Тэлевізор такі каціны. Вось. Вельмі файная цацка для кота. Вось. Вітаю, Мармоль, вітаю. Дарэчы, кожны раз, калі я Мармолю заходзіце, у мяне, ведаеце, я не такі чалавек, у мяне ёсць нейкі трыгер, я ўзгадываю штукі, так? Кожны раз, калі заходзіць Мармоль, я ўзгадываю пра самурая Чамплу, таму вы бачыце, зараз будзе невялічкая ўстаўка пра самурая Чамплу. Гэта самае, чаму Мармоль і чаму самурай Чамплу? Мармоль кіруе самім праектам пераклада і агучкі самурая Чамплу, і самурай Чамплу ўжо агучаны, і ён выкладваецца па краху на скрынку. Калі дзесьці яшчэ з'явіцца, хутчэй за ўсё я вам распавяду. Сёння вось другі эпізод выйшаў. Так, Мармоль літаральна зараз напісаў. Выйшаў літаральна сёння, ён павінен быць на скрынцы. Я яшчэ сам не глядзеў, не паспеў. Вось, планую яшчэ сам паглядзець. Зноў жа, я сам, не гледзячы на тое, што удзельнічаў у агучцы, я сам не глядзеў гэтай серыі, не гледзячы на тое, што даўно ўжо падрыхтаваныя, яны гатовыя даволі доўгі час. Але я для сябе вызначыў, што я лепей пагляджу, калі яно вось па тыпу я разам з усімі карацей буду глядзець. Вось канчатковы ўжо результат. І пакуль мне вельмі падабаецца, вельмі крута, вельмі гучыць, скажем так, прафесійна. Вітаю, Язык Бласка. І яшчэ, раз ужо у нас паехала, учора выклаў версію новую Disco Elysium. Гэта даволі вялікая версія, таму што я хварэў, калі ў нас быў час выкладваць папярэднюю версію, і прапусцілася, карацей, яна. У гэтай новай версіі абнаўлено ажно 6 дыялогаў цалкам. Выпраўлена, ну, насамрэч, па тыпу 6 дыялогаў, у яшчэ 7 выпраўлены хібы, гэта адзін са старых дыялогаў, які ўжо выходзіў, але мы знайшлі трошкі праблемы з ім, і праблемы былі выпраўлены. Вось, ну, невялічкая там пара мелкіх. І яшчэ таксама там была выпраўлена, нарэшце была заменена ў наладах гульні, зараз замест іспанскай эспаньол, там стаіць беларуская мова, і можна спакойна знаходзіць опцыю да гэтую нарэшце. А то скардзіліся людзі яшчэ з самага пачатку, як я пачаў, але мне ў галаву не прыходзіла, што я магу опцыю ў наладах гульні замяніць. Ну, зараз заменена, там проста беларуская стаіць. Можна абраць. Вось, такая вось справа. Я раю вам ўжо, і пры гэтым мы ідзем у асноўным храналагічна, не ўсе дыялогі, якія мы паляпшаем, яны размешчаны ў пачатку гульні, а ёсць некаторыя, якія раптоўна далёка, кожны абірае сабе, што ім зручна. Вось, і час часу гэта бываюць дыялогі далёка ў гульні, але ў асноўным у нас, калі так узяць, то самы пачатак гульні, у прынцыпе, вось, калі вы прачынаецеся, для тых, хто ведае сюжэт гэтага самага Disco Elysium, тое, што вы праходзіце па Whirling Drags, ён уже гатовы. Ну, па тыпу, самы пачатак гульні, ён, мне падаецца, поўнасцю, мне падаецца, адзін персанаж толькі яны у працэсе. Пара персанажаў у працэсе яшчэ. Але ў іх дыялогі не вельмі вялікія, наколькі памятаю. Гэта партовы працаўнік порту. Вось. Ёсць яшчэ... ёсць яшчэ дыялог з электрахіміяй. Там наконт лізнуць барную стойку. Вось, па мне падаецца, гэты дыялог яшчэ не абнаўлёны, наколькі памятаю. Я не ўпэўнены нават, што ён у працэсе. А калі ён у працэсе, то я яго яшчэ не вычытваў дакладна. Вось, так што новая версія ёсць, адразу 6 дыялогаў. Абнавіліся гэта размовы ў пачатку гульні ў асноўным, і вы можете яе ўжо спампаваць на Nexus Mods. На жаль, узгадванне гэтага у мяне спасылачкі ўдалай няма зараз. Зараз я вам яе зраблю. Вось ён мод. Закидываю у чатик.
Літаральна, ну то бок я закінуў і ў мяне спрацаваў бот літаральна з той же самай спасылачкай і тым, што я распавёў. Як і ідэальна. Вось. Ну добра, ну добра. Працягваем далей экспедыцыю. Разбіраемся з нашай зброяй, таму што гэта нарэшце мы можам яе паляпшаць. Так. Яны асноўны наш сродак моцы. Пасіўныя здольнасці зброі немагчыма вывучыць як люміну, і толькі актыўныя, калі зброя зараз у руках. Некаторая зброя таксама атрымлівае дадатковыя, падвышае свае пашкоджанне ад вашых атрыбутаў. Напрыклад, зброя, якая падвышаецца, і гэта ў адваротны бок працуе, я зразумеў. Я дагэтуль думаў, што гэта, ну добра, я зараз яшчэ буду тлумачыць. Так. Напрыклад, зброя, якая падвышаецца ад спрытнасці, значыць, што чым больш спрытнасці ў персанажа ёсць, тым больш пашкоджанне гэтая зброя робіць. Вось. Добра. Куратар. Можа паляпшаць вашу зброю, выкарыстоўваючы каталісты хромы. Розныя... Ну, добра. У нас ёсць старая зброя, якую можна палепшыць да 3-го ўзроўня, якую нам насамрэч, яна нам, ну, як бы не патрэбна. Насамрэч, яна нам проста не патрэбна. Але пытанне, ці варта яе браць. Ад віталіці расце. Гэта ад абароны і ўдачы. А абарона і ўдача у нас на Гюставе даволі нізкая. Так, віталіці і дэфэнс. Віталіці і дэфэнс. А чаму это яна так паказваецца, як быццам бы нізкавата, так, 94? Мне падавалося, што... Вось гэтыя плюсікі знізу, яны і значаць... Пакраху я пачынаю разумець гэтую гульню. Вось гэтыя плюсікі пад літаркамі ў цэнтры самым. Яны падказваюць, колькі канкрэтна мы сілы атрымліваем ад якога параметра. Насамрэч не тое, каб сур'ёзна, то бок, ну, яно падвышаецца, але не абавязкова персанажу даваць, ну, я думаю, у лейтгейме важна будзе і падбіраць у ідэале, калі бы мы бы гулялі там вельмі ведаючы гульню, там другое праходжанне, то мы бы персанажа рабілі пад асабістую зброю, то бок, вось якая зброя, вось пад яе мы персанажа і робім. На жаль, у нас, ну, мы можам рэсеціць, дарэчы, здольнасці персанажа, там іх параметры. Вось, але гэтага рабіць мы зараз не будзем, бо розніца там мікра насамрэч, зусім мікра. Я бы, можа, палепшыў бы слабую зброю, каб паглядзець, ці вартая яна увогуле таго, каб карыстацца ёй. Ты ж ужо не першы раз гуляеш, здаецца. Гэта ў першае праходжанне, я прахаджу на эксперце. Гэта я ўпершыню знаёмлюся з гульнёй. Я разбіраюся зараз з тым, як працуе зброя. Вось. Так. Я не думаю, што варта лансерам паляпшаць. Я ўвогуле бы пакінуў. Ну, проста у нас гэтых рэсурсаў для нізкага ўзроўня ўжо даволі шмат. І ён не той, каб нам карысны. Больш высокія палепшыць можна. Там тады... Давайте вось гэты крулерам палепшым. Таму што даволі сур'ёзна. Не, пачакайце-ка. Не спяшаемся, не спяшаемся. Вось яе мы зброю будем паляпшаць. Вось яе мы зброю будем паляпшаць. Таму што крыты накладваюць агонь. Цудоўна. Брулерум гэта яе будзе проста жэсць тады. Яшчэ яна залежыць ад таго, каб ворагі былі, ну, палалі ў ідэале. Давайте разганяць яе, ёй прынцыпова зброю паляпшаць. Так. І наша луна, яна, у прынцыпе, не можа палепшыць нічога значна, і я не думаю, што гэта вельмі варта. Маланкі будуць каштаваць менш, калі мы палепшым. Цікава. Але пакуль я бы не замарочваўся. Вось. Маэль будзе у нас карацей фігачыць агнём. Яна у нас будзе... Маэль я збіраю у такога жорсткага ДПСа. Пакуль яна найлепшая больш за ўсё падыходзіць, таму што ёсць бонусы, якія павялічваюць яе пашкоджанне ў 2 разы на 200%. Таму, калі у нас атрымаецца даволі хутка за яе пераходзіць у гэты рэжым, чым хутчэй яна зможа перайсці ў гэтую стойку, дзе яна носіць павялічанае пашкоджанне, чым раней мы за яе можам набіваць больш пунктаў дзеяння,
тым мацней мы будзем выносіць, ну яна і так ужо б'е мацнява, і адзіны мінус, што я раблю яе так, што яна будзе даволі слабой, то бок у сэнсе, што яна будзе можа лёгка памерці. Але ну я абменьваю адно на другое. Так, Наэль? Told you Jestrels were real. You did not. Well, I thought it. Окей. How Короткие did диалоги. Jestrel survive out here? Лістрали, як тут вижили? I can't wait to ask them. Jestrels. На Devil May Cry 5 отправляется 10 тысяч. Дякую вялікі. У нас даволі, дарэчы, там такая неблагая бойка адбываецца ў топе гулін, даволі сур'ёзная. Так. Зараз я зазірну, што ў нас у спісе, таму што там ператасоўкі ідуць даволі актыўныя, а я гэта не агучваў. У нас Цивілізацыя 4 на першым месцы, 46 500. Unreal Tournament 43 700. Devil May Cry 5 41 тысяча. Warcraft Adventure 40 тысяч. І на пятым месцы Procession to Calvary. У выніку, калі ўсё пайдзе так, як ёсць, то ў чацвер пераможа цывілізацыя 4, але гэта вельмі яшчэ не вызначана. У нас плюс-мінус даволі блізка знаходзіцца 4 пазіцыі верхнія, плюс-мінус блізка. І калі ў кагосьці ёсць назапашана пунктаў, то раптоўна гэтая гульня можа перамагчы. Так, у прынцыпе, мы тут у лагеры паразмаўлялі, ўсё парабілі. Нам варта адпачыць, таму што мы аслабленыя. Ну, чаму нічога не адбылося? Дарэчы, вось бывае, я злавіў такі баг, што я націскаю адпачынак і нічога не адбываецца. Просто, ну, гульня такая, окей, трэба адысці ад сцяга і зноў падысці да яго. Так. І ўсё, я не памятаю. Я павінен... Вось тут я павінен паспаць. Так. Праверыць іншых. Добра, давайце-ка. Окей. Катсцена. Been a long time since I've seen you play. A Jestrel village. Yeah. I still can't believe they exist. I mean, what other fairy tales are real? This is ultimately a war of information. There's still too much we don't understand. Where the paintress comes from? Why she does what she does? Who is she? 70 years and we still barely know anything. And the man on the beach. Yeah, too many unknowns. But if we take down the paintress, at least that gives future generations a chance to unravel the mystery. You seem better than before. Yeah, holding it together. Shock's worn off. A bit. We can't bring anyone back. But I thought we can keep their spirit alive by pushing forward. And at least there's 3 of us now. The mission hasn't changed. Tomorrow comes. Tomorrow comes. На Devil May Cry адпраўляецца яшчэ 10 тысяч, а гэта значыць, што Devil May Cry зараз у топе. Добрая зброя часта ўпадае з апцыянальных босаў, напрыклад, з таго боса з ружай замест галавы. Так, я трошкі заўважыў. Адзінае, што у мяне ёсць ужо месцы, якія я мог бы наведаць. Там ёсць яшчэ апцыянальны бос, якога мне было б вельмі складана перамагчы ў момант, калі я да яго падышоў. Вось. Як справы? Вітаю, Смок. У прынцыпе, дрэнна. Ну, сюжэт экспедыцыі 33 максімальна дэпрэсіўны пакуль. Мы у траіх. Вось, нас зараз ужо, ну як скажем так, ёсць наша найлепшая надзея зайсці трохі далей і памерці. Ну, вось такая вось прыкладна надзея ў персанажаў. Ачмураны, так? Так, ну, згадаць, бягучыя... Так, вось адправіцца ў вёску Гістралаў. Написать у дзённік. Запіс у дзённік давайте.
Хіба гэта не мэта кожнага жыцця? Ну... Ты ускладняеш мне задачу. Я зараз падвіс ад гэтага. Записывай розныя свае назіранні ў дзённік. Напрыклад, тое, што Come after. супраць водных неўронаў рука яго была вельмі эфектыўная. Ну, яна для яго вучні зрабілі для яго руку, вось гэтую механічную, і яна электрычнасцю б'е. Так, ну, усё, спаць ідзем. Мы зноў на агульнай мапе. Anything more about the village, other than red trees everywhere? Noko's not great with specifics. We'll just have to think like Gestrels then. Угу. Ну, вёска па апісанню павінна быць у месцы, дзе шмат чырвоных дрэваў. Давайте з гэтым пазмагаемся. Яны не павінны быць вельмі складанымі. Раз. Два. На жаль, я не магу яму выбіць слабасць. Давайте тады просто звычайную атаку. На вось гэтага. Ты же таксама не можаш выбіваць слабасці. Вітаю, Віталь Каваль. Гэта што за гульня? Гэта Экспедыцыя 33. Клэр Абскур Экспедыцыя 33. Гэта JRPG, зробленая французамі. І ад студыі, якая гэта літаральна іх першая гульня, і мне падаецца, яна можа быць, ну, як мінімум, яна будзе намінантам на гульню года. JRPG, карацей. Вось, калі коротка. Спадарожнічаем праз кантынент экспедыцыяй нумар 33, што дзіўна. Спрабуем перамагчы мастачку. Гэта гігант, жанчына, які падымаецца са свайго месца адзін раз у год і малюе новую лічбу у нябёсах. І калі яна гэта робіць, усе людзі, якія старэй за гэты ўзрост, яны загінаюць. Вось такое прыкладна кароткае правіла ўсяго сусвета. Давайте с землей. Атаку. Есть. На жаль, вороги такие слабые, что мы нават разогнаться не поспеем. Хуткая атака. Перешли только в стойку и все. Так. Да, блин. Нешта я яшчэ пакуль сёння не ў рытме. Я вельмі не ў рытме. Я яшчэ чатку вырашыў пачытаць у гэты момант. Што значыць JRPG у гэтым самым... Што значыць G у JRPG? Japan? Правильно. Ну... Яна як бы JRPG просто яна называецца жанрам, не гледзячы на так на жанрам будзе называцца, не гледзячы, дзе бы яна не была зроблена, таму што ў Японіі ёсць свая культура RPG-шак, і для іх гэта просто RPG, так? Але яны адрозніваюцца ад звычайных нам. То бок са сваёй культурай яны як бы трошки па-свойму падыходзяць да іх. Так. Віртуоз. Давайте... тую я нават не адолюю. Блин, вельмі дрэнна. Вельмі дрэнна. Давайте звычайна атаку тады. Вось па гэтаму хлопцу. Нешта ідзе вельмі дрэнна. Горш, чым я мог уявіць. Простая бойка, казаў ён, так? А ў чым нюанс? Давайте-ка, дайте трохи невеличкий прапынак, у мяне зараз ёсць одна штука, каб зрабіць, зараз буду. Я вось, я не ведаю, у мяне зноў гэта, я ўжо скардзіўся на гэта, можа быць зноў як алергія, не ведаю. Быццам бы закладзены нос,
Але вельмі далёка, ведаеце, я не ведаю чаму. Не прастудзіўся, ні халеры, просто вельмі глыбока быццам бы засела і мне трошки перашкаджае нават дыхаць нармальна. Вось. Наконт, у чым нюанс? Нюансаў даволі шмат, але агульна тэматыка такая. Прыкладна як гэта, пакрокавая бойка абавязкова. Ну, для РПГшек гэта ў прынцыпе плюс-мінус нармальна, але звычайныя элементы РПГшек японскіх гэта асабіста ідзе поле бойкі ад усяго астатняга сусвета. То бок вы уступаеце ў бой з ворагам не там, дзе вы па тыпу проста змагаецеся і сяроддзям вакол вас. У вас ёсць асабістая лакацыя для бойкі. Яны звычайна вельмі доўгія. Ну, даўжыня JRPG-шек гэта такая вельмі спрэчная штука. Вось. Таму што, напрыклад, гэта як бы і JRPG-шка, яна на 40-50 гадзін, гэта вельмі мала для JRPG разлічана. Дык вось, асабістае поле бойкі, поле боя, месца няма тактычнай часткі, то бок бойка пакрокавая, але няма тактычнай часткі. То бок вы не можете перасоўваць персонажаў, напрыклад, у розных пазіцыях, хавацца за аб'ектамі, вы змагаецеся ў чыстым полі, то бок вось як зараз. І гэта заўсёды так, і працуе выключна гэтым. Таксама гэта ўжо дадатковыя штукі, гэта ў асноўным вашая стратэгічная як бы... І яшчэ геймплейны цыкл у вас звычайна у РПГшак бывае вельмі розныя, але ў JRPG ён звычайна стандартны, то бок вы разлічаны на тое, што вы вытрымаеце шмат баёвак з вялікім... Вы як бы выкарыстоўваеце вашыя ресурсы, то бок гэта яшчэ марафоны, то бок як бы гэта патлумачыць. Кожны раз, калі вы змагаецеся, вы разлічваеце вашыя ресурсы, якія вашая бойка зараз уплывае на вашыя бойкі потым, таму што, напрыклад, зараз вы выкарысталі ўсе вашыя ресурсы, і іх не хопіць на наступную бойку. Напрыклад, мана скончылася. Вы спрабуеце так, каб вас хапіла на доўгі забег, таму што бліжэйшая магчымасць васпоўніць гэтыя ресурсы можа быць далёка. Вось прыкладна такое, як бы, калі гэта мае сэнс, такія вось рысы, якія вылучаюць сапраўдную самураю поле сталі і сячыцеся. Ну, вось прыкладна так. Яны так рабілі з-за тэхнічных абмежаванняў кансоляў, на якіх яны гэта рабілі, але рабілі гэта даволі даўно. І атрымліваецца як бы традыцыя рабіць гульні так, JRPG-шкі такім чынам, яна захавалася ў японцаў, яны усе, ну, як бы, РПГшкі японскія, яны звычайна вось такога плану. Вось. Ужо ніякіх тэхнічных абмежаванняў няма на гэтую тэму, але яны ўсё яшчэ працягваюць. Давайте паспрабуем дабіць яго проста. Блин, не добью так. І вось і мы згубілі яе. Я не здзіўлены, ў прынцыпе. Так. Здольнасці. Люмьер Асолт? Што ж такое, я амаль дыхаць не магу. І просто ніфіга, то бок яно пачалося літаральна 30 хвілін назад. Мне не падабаецца. Лячэнне накладваем. Можам ажывіць увогуле дзяўчыну? Давайте ажывім яе. Ёсць? Упс. Праграма не запароў. Нир Automata, на Нир Automata отправляется 10 тысяч. Дякую вялікі. Малая паднятая, уже ўсё ў парадку. Оверчарджам просто бахнем. Это павінна была быць вельмі проста бойка. Чамусьці у мяне нават персонаж ад'ехаў. Мне падаецца хутчэй за ўсё з-за таго, што я яшчэ не вельмі уважлівы, яшчэ не перайшоў у рэжым карацей гульні. О, яшчэ адзін каталіст, які падвышае зброю. А давайте ў лагер адразу. Нам не варта ўвогуле ресурсы губляць, мы на агульнай мапе, мы можам вярнуць сабе адпачыць у любы момант. І я зараз магу яшчэ і паляпшэнне мяча зрабіць адразу. Так, апгрейд зброі. Пакуль я буду апгрейдзіць... Блин, усё ж такі, можа не варта толькі яе апгрейдзіць. Можа варта зараз, пакуль. Давайте... Сапраўды, давайте. Палепшым з-за таго, што толькі адзін пункт, і мы адразу адчыняем здольнасці іншай зброі.
Я думаю, варта зараз пачыняць у кожнай зброі трохі вось і хаця б параметр, які дае танней здольнасці. Яны становяцца проста танней. Што цікава, у Гюстава няма такога. Усе яго мячы не маюць асабістасцей. Цікава. Тады я Гюстава не буду меч паляпшаць, не той, каб мае сэнс. Хэн ведае, мо калі ты спачаруеш па Японіі, на цябе выпадкова накідваюцца пачвары, і табе трэба, стоячы на адным месцы, іх перамагчы, каб трапіць у краму за хлебам. Ну, гэта класічная Японія, я табе скажу. І вельмі дакладна апісаў усю Японію адразу. Зноў яшчэ і ўзроўні ёсць. Давайте, Гюстав у нас такі, ён па тыпу на ўсё адразу. Я нават не ўпэўнены. Давайте яму абарону падвышу ў гэты раз. Не, давайте хуткасць. Мне больш зручна, калі ён часцей ходзіць. Так. Таму што ён, зноў жа, ён у нас хутчэй такая швейцарскі нож. Ён не вельмі у чымсьці добры, але можа ўсё. Так. Бягучая зброя Луны, яна на ўдачу разлічана. Але я з яе раблю увогуле персонажа на лячэнне, таму... Давайте спрытнасць. Калі такое, ёй патрэбна... Ёй, па-першае, патрэбна выжываць даволі актыўна, плюс ёй патрэбна хадзіць часцей. Тут у нас усё проста. Вось за яе мы ўвогуле абсалютна не думаем, што мы робім. Мы проста закідваем усё у удачу і моц. Усё, больш нічога мы не будзем. Мы, можа, яшчэ хуткасць падвысім яе спрытнасць, але нават гэта малаверагодна. Я разлічваю на яе моцныя крыты, на высокую верагоднасць крыта і на высокія пашкоджанні. Вось мой разлік. Так, на жаль, нам нічога не набыць зараз. Я нават не ўпэўнены, што мне рабіць за яго. У яго не той, каб шмат здольнасцяў так-то засталося, усяго 2. Вельмі моцнае пашкоджанне ў адну цэль, 6 удараў, выкарыстоўвае элемент зброі, генеруе дадатковыя зарады. Ну так можна зарады оверпауэр літаральна з нуля набіць сабе, так? Ну, добра. Так, за яе... У мяне была ідэя зрабіць за яе вогненнага раптоўна персонажа. Так, там вось гэтыя здольнасці пайсці сюды. Наносіць сярэдняе пашкоджанне агнём усім ворагам. Адзін удар накладвае ну, гэтае самае. Запальвае іх. І плюс яшчэ... Добра, вось давайте яго. Накіруем яе трошки праз агонь. Зараз перасанем ёй, пераназначым ёй здольнасці. У адну цэль. А тая каштуе даволі шмат. 4. Зямля трошки паляпшае нам лячэнне. Што няблага, але... Блін, там можа электрычнасць. Ну, электрычнасць зараз танней ідэя павінна быць. Складаны выбар. Я думаю... Давайте ўсё ж такі... Не, ну, элементы лепей мець усе у ідэале. У яе ёсць зараз, блін... Калі хіла-хіла рабіць, то трэба думаць. Усяго 6 здольнасцяў. Трэба падумаць. Я бы жадаў, каб у яе былі ўсе элементы, таму што яна можа, ну, тады прабіваць любога ворага, так? Ну, знайсці слабую кропку любога ворага. Ідэальны персонаж для пошука слабасцяў. Але калі я жадаю зрабіць хіла, то можа быць... давайте вось гэта... Блін, ну, скілы тады ўсе каштаваць буду шмат. Давайте замест гэтага вогненай здольнасці, замест яе за 2 пункты, мы возьмем вось гэты 4, і, ў прынцыпе, мяне гэта задаволіць. Таму што ён накладвае агонь на ўсіх, не на адну цэль. А гэта самае, мне падаецца, вартае ўвогуле ў яе як здольнасць. На жаль, у яе тады не застаецца амаль здольнасцяў, якія будуць танна каштаваць. Маланка, пачакайце-ка, маланка ж стане каштаваць увогуле нічога. Яна павінна кошт яе знізіцца на 1, а гэта значыць, што яна будзе 0 каштаваць увогуле. Мне падабаецца гэты варыянт. І за яе мы таксама нічога не возьмем, так? Ну, нічога проста, можна нават не абіраць пакуль.
Адпачываем і адпраўляемся. Ой. Я спадзяюся, ворагі зараз не з'явяцца, не? Літаральна на тым же самым месцы, дзе мы з'явіліся. Добра. Трэба было адысці хаця бы. Так. Раз. Два. Давайте у гэтага хлопца. За яе. Агонь я ў папярэдні раз скарыстаўся зямлёю, зараз мы наадварот агонь паспрабуем па ўсіх ворагах. Вось гэта новая здольнасць яе. Цудоўна. Я магу адразу па вялікай колькасці ворагаў атакаваць? Мне падаецца, не. Хуткі удар. Давайте на вялікага гэтага. Оп, і дабілі яго. Get ready. Добра. Яе пашкоджанне гэта просто космос. Маэль валіць, жесть. Оверчарджа ўсяго 2 зарады ў руцэ. На жаль, вам не бачна, справа ёсць элемент рука. Можа быць, перасунуць кота куды-небудзь. А дзе ўбойцы ў нас? Мне падаецца, я ведаю, куды можна кота запихнуць. Я думаю, я у левую вверх яго пихну зараз. Паспрабую, калі ў мяне OBS дазволіць. Давайте паспрабуем тут. Мне падаецца, не выкарыстоўваецца нідзе больш гэтае месца. Вось, там у менюшках толькі для пераключэння. Падаецца, я не до конца ўпэўнены. Паглядзім, як яно спрацуе. Оверчарджа ў мяне ўсяго 2. Гэта слаба будзе удар. Разбіць, альбо... Давайте накладзем просто баф на астатніх. Усе палепшаны. Левы ніжні, і там нічого карыснага. Давай паспрабуем. Ну ўсё, OBS завіс, так што забудьце. Гэтага не будзе. А якую код мае ініцыятыву, каб там у версіі ляжаць? Ён мае нулявую ініцыятыву, то бок ён ходзіць раней за ўсіх. Заўсёды. Так, удар. Давай зараз гэтым масіраваным ударам і вынесем. Я нават лічбу не пабачыў. Мне цікава, колькі яна пашкоджанняў яму нанесла. Таму што яна... Вось мы зараз зрабілі за Маэль поўную камбінацыю. Яна павінна была нанесці просто гіганцкую колькасць пашкоджанняў. Так. Ніводнага рэсурса не выкарысталі. Вельмі танна ў нас атрымалася. Па ідэі, нам патрэбна ў чырвоную гэту лакацыю, але я жадаю агледзець тэрыторыю. Не халеры там усяго. Ёсць лакацыі, якія проста закрытыя пакуль. Оп, ты хто такі? Згубіўшыся гістрал. О, не, я зусім не згубіўся, кажа ён. Пачакай, хіба маленькая ініцыятыва дае першыя хады? Трэба ж наадварот. Яно так і ёсць, ты маеш рацыю, Цмок, але ў яго ультыматыўная ініцыятыва. Якая бы ініцыятыва не была бы ў іншых, у яго абсалютная ініцыятыва заўсёды. Яна перапісвае ўсе іншыя ініцыятывы. Але я павінен усё ж таки вярнуцца да Састра як мага хутчэй. Для мяне ты выглядаеш даволі згубленым усё ж таки. Так, я згубленая. Мне трэба трапіць да Састра, але тут не вельмі бяспечна. Можа заставацца ў нашым лагеры, калі жадаеш. Побачымся ў лагеры. Добра. Хто б такі Састра не быў. Яшчэ адна лакацыя. Нас папярэджваюць, калі лакацыя нам не падыходзіць. Гняздо Эске. І гэта не тое, куды нам патрэбна, але яно не адзначаецца нам як небяспечнае. Давайте зайдзем.
А ёма, маска нейкая. Гэта гістрал? Экспедыцыя 66 тут была. Пры гэтым я магу тут захавацца, адпачыць. Мне так-то нічога не патрэбна, тут усё добра. Я толькі што гэта зрабіў усё. Правильно? Я ж ніякіх пашкоджанняў не атрымаў. А, не, трохі ёсць. Добра. Яшчэ нейкая штука. Nice. Навошта гэта хрому выкарыстоўваецца? Я ж так і не ведаю, куды яе прымяніць. Гнездо S, а ёсць гнездо XL. Гэта мы яшчэ вызначым, мы разбярэмся зараз. Так, там нельга нічога не халеру зрабіць. Ты не вораг мяне, не? З тобой можна размаўляць. Патрэбны пароль, каб прайсці. Чаму? Вам трэбна спытаць Голгра. Я просто стаю тут. Голгра ніколі не кажа мне нічога. Добра. Пароль, дык пароль. Выходзім тады. Ага. Это як цвікі нейкія, быццам бы убітыя ў зямлю. Лакацыя даволі вялікая. Ну, зараз нам далі яшчэ больш варыянтаў. Але я бачу шмат вось гэтых блакітных камянёў, праз якія мы праходзіць не можам. О, на ўзбярэжжы нехта стаіць. Таксама гістрал, так? Давайте пагандлюем. Касцюм. А, ну рознае упрыгожванне. Костюм Маэль, костюм Гюстава. Я не вельмі жадаю змяняць іх касцюмы. Я жадаю, на мінімум, мне падабаецца, калі гэта самае, ну, на як мінімум на першае праходжанне пакідаць, як па тыпу яны былі бы сюжэтна, таму што я бачу тут вельмі даволі дзіўныя вопратку, напрыклад, для Маэль. Вось. У мяне, дарэчы, шмат у гэтых ресурсаў. Давайте набудзем. Няхай гэта ўсё будзе. Просто таму, што няхай будзе, але апранаць я гэта не буду, вядома. Пакіну так, як яно па тыпу задумвалася, як у чым яны. Яны ж зараз у той же самай вопратцы, у якой як бы і прыбылі, яны ж не возьмуць ніадкуль нічога новага. А я не магу з ім пазмагацца? Не магу. Блин. Там проста казалі, што самыя лепшыя тавары яны хаваюць і патрэбна з імі пазмагацца, каб яго атрымаць. Але відавочна, што зараз гэта не працуе чамусьці. З гэтымі пазмагаемся, зараз там нейкі прадмет ляжыць. Першы удар у нас ёсць магчымасць. Ёсць. Слабасць. Бомба. Цудоўна. І на Люм'ер Асолт мы нічога не зробім, але я магу адзначыць яго, правильно? І гэта будзе больш карысна. За цябе давай адразу вось гэты агонь на ўсіх. Падабаецца. Ты, кляска, пераходзіў у сваю стойку хуткага удара, вось гэта стойка віртуозо. Пачакайце-ка, а ў яе няма на разбіванне, так? А, не, гэта не тая стойка. Ну, давайте вось гэта, напрыклад. Контратака ёсць? Мне падаецца, гэтыя хлопцы ніколі не атакавалі мяне ўвогуле, я не ведаю нават, што яны робяць. Так, гэта падняў шчыт. А ў мяне ёсць супраць гэтага... А, ён падняў шчыт на левым, так? Давайте паспрабую прабіць у левага проста шчыты. І дальнабойнымі атакамі яго застрэліць. Вось так. Наколькі гэта магчыма. Калі атрымаецца проста... А, не. Ухіліўся. Ну, ладно. Па-па-па-па-пам.
За яе мы можам самую моцную атаку правесці на вялікага ворага, і гэта будзе ідэальна. На жаль, не крытанула. Ну, одна атака з трох крытанула. Гэта трохі недастаткова для нашай мэты. Электрычнасць. Давайте. Нам зараз нічога не каштуе. Я ні халер не бачу. Я не бачу, блін. Магель закрыла ўсё. Так. Разбить яму не атрымаецца. Чтоб такое зрабіць. Давайте Люмьера Солд. Ці упэўнены я, што гэта ён? Не-не-не. Я нават не буду спробаваць здагадацца. Let's push forward. Так, стойку мы згубілі. А чаму? Стойка ж павінна была захавацца, вораг-то палае. Чаму так? Ну ладно, лячэнне на Гюстава. Ну і зараз ён і памрэ. Контратакай. Два новых мяча. А, мячы праапгрэйдзіліся самі. Альбо яны праапгрэйдзіліся, альбо атрымалі проста з ніадкуль. Два мяча ў Гюстава сталі лепей да 6-го ўзроўня падняліся. Гэта добра. An advantage. Апгрейд з 3-го ўзроўня на 6-й скокнуў мяч. Ну, аж мурэнна. Неблага так забег. Блін, яка ж здаравенная мапа, а? Там яшчэ лакацыі нейкі. Вось туды я не магу прайсці, туды таксама. Я магу вярнуцца ў папярэднюю лакацыю, быццам бы, не? Ну, проста прайсці, абысці тую... Не патрэбна, каб праз водную лакацыю праходзіць было. Я вось гэта не ўпэўнены. Так, там вораг, і хутчэй за ўсё гэта босс. Давайте паспрабуем яго вальнуць. Ідзем у лагер. Две аднолькавыя стойкі, адна за адной нельга. Окей. На жаль. Так. У яе ёсць узровень, а мы далей крыты. Няхай крыт будзем. У яе ўжо і так амаль 30% крыта. Я ўжо казаў, што крыты, ну, крыты ў любой гульне гэта такая штука. Вельмі моцная, можа быць вельмі моцная. Але калі яна ніжэй за 15%, вы нават можете не разлічваць на яе. Калі яе 20%, гэта ўжо штосьці. 25 плюс-мінус аптымальна ўжо камфортная як бы колькасць крыта. Вышэй толькі лепей, але і занадта высокі ўзровень крыта рабіць няма сэнсу. Ну, вось такая штука. Зараз мы дабіраемся до 29%, гэта добра. Яна будзе часцей біць, то вось, напрыклад, у яе трайная атака, гэта значыць, што мы плюс-мінус гарантуем, што кожная трэця атака ў ім будзе крытовая. Вось. Можна, але не так проста. Там у яе была здольнасць, якая працягвае гэтую стойку. Па тыпу яна застаецца ў стойцы віртуоза. Вось, я бачу у яе. Я 100% бачу. Ну, зноў я неяк націснуў, і быццам бы нічога нельга рабіць. У яе было... Куды я тут? Я ішоў кудысьці. Чакайце, дзе гэта было? Вось яно. Не, пачакайце. Не яно. Дзе яно? Я не разумею. Я бачыў дакладна яе стойку. Ну, па тыпу атаку, якой, калі вы ўжо стаіце. Ну вось яна. Ну гэта яе... Я яе выкарыстоўваю. Калі яна ўжо ў гэтай стойцы, то яна застаецца ў ёй. Зразумеў. Это яшчэ не XCOM, дзе нават шанец трапіць 95% недастатковы. Ну, у XCOM было, ну, потом распрацоўшчыкі самі сказалі, што там ёсць па тыпу сапраўдны... Распрацоўшчыкі казалі, што яны змянялі, то бок ёсць скрытая верагоднасць трапіць. Вось. Але што цікава, яны эксперыментавалі з гэтым некалькі разоў,
Кожны раз не вельмі ўдала. Калі людзям паказваць сапраўдную верагоднасць трапіць, ім не падабаецца гэта. Вось, таму яны паказвалі іншую лічбу, таму што людзі тады не карысталіся тым, чым павінны былі карыстацца. Ну, скажем так, яны спрабавалі натхніць гульцоў спрабаваць здольнасці свае. Вось. Але крайні выпадак гэта вось гэты 95%, якія... Не, 95% гэта ўсё яшчэ, не гарант. Усё ж такі. Вось. 5% верагодна, што ты праваліш, гэта нармальна. Ну, вы можете праваліць даволі актыўна. Некалькі разоў у радок нават можете праваліць так. 95% вам не гарантуе ні халеры. Але распрацоўшчыкі ў XCOM дакладна там круцей, яны нават самі расказвалі. Так. Нам мячы паляпшаць нічога не патрэбна, на мой погляд. А, не, пачакайце-ка, мне падаецца, я атрымаў уже яшчэ адзін элемент, не? Але сэнс мне які, у мяне няма такой зброі. Не, заб'ем, давайте, просто пойдем далей. Паспрабуем гэтага босса, альбо што там велізарнае сядзіць такое. Бо ён выглядае як босс. А, гэта як па тыпу каваль, не? Не, не каваль. Что это такое? Ну, повинен быть босс. Так. — 794 пашкоджання, калі не парырваць. Плюс шматлікія. Гэта атакі по типу 8 атак у яго там было зараз. І я наношу нормально пашкоджанне, дарэчы, яму. Ну, крытом як мінімум. Давайте прадмет паспрабуем. Паспрабуем пазмагацца яшчэ. Так. Подвышу оборону усім. Блин, этой атаки это просто жесть. Калі у мяне 200, там здароўе 300, ён по 700 на вось кожную з гэтай атакі носіць. Памятаю абсолютно імбовую здольнасць снайпера вяртаць ход, калі яны заб'юць кагосьці са стрэла. Калі снайпера прапаваны да апрануты ў джетпак, лічы ты з першага кроку перамог. Ёсць такое, але у яго ёсць яшчэ у снайпера у гэтым жа радку была альтэрнатыўная здольнасць, якая я яе звычайна браў. Я не памятаю дакладна, чым яна была. По-моему, гэта была альбо тое, што ты атрымліваеш больш верагоднасць трапіць на чым вышэй ты знаходзішся, то бок з джетпакам. Альбо гэта была, што кожная абарона... А, не, абарона не тое. По-моему, з абаронамі па тыпу... Не. Не памятаю, карацей. Там была штука, якая... Гэта не благая вельмі, але я абіраў іншую часцей. Таму што ворагі паміралі і так дастаткова хутка, калі ты іх бачыў ужо. Пачакайце, чаму Люцик у дзіўным месцы? Я ж перацягнуў яго. Што за халера? Люцик просто ўзяўся, і я толькі зараз уважу на стріме, што ён на персанажы літаральна. Мне падаецца, гэта УБ зноў нешта чудзіць. Таму што... А, не, пачакайце, я яго нават не перасоўваў. Ён там заставаўся. Уверсе. Дзіўна. У мяне якая праблема з УБСом? Ён бярэ і просто не дазваляе мне нічога рабіць у пэўны момант. Я не магу перасоўваць элементы на УБСе ўвогуле. Нікуды. Я гугліў, я спрабаваў знайсці, у чым прыкалдэс, і так і не знайшоў. Давайте паспробуем паўхіляцца, што ли. Ага. Патрэніруешся тут паўхіляцца з ім. Але яго можна забіць. Но па тыпу пашкоджанняў я наношу адэкватную колькасць, не нейкі абсурд. Блин. Няўжо яго хуткасць такая высокая? Можа быць, яе нельга парыраваць просто? Я зараз паспрабаваў парыраваць і не атрымлю. Я думаю, што я ў апошні раз і трапіў у таймінг. Я думаю, у цябе тады ОБС завіс. Не, ОБС завісае, гэта без варыянтаў, але я не перасоўваў Люцика уніз. А, можа быць, ён, пакуль я перацягваў яго, ён завіс. Можа быць, у гэтаму... Блин, я не памятаю, я цягаў Люцика ці не. Ладно, давайте паспрабуем яшчэ раз гэтага боса, раз уж мы тут паблізу.
Так, добра. На яго слабую кропку выбіць, мне падаецца. Яму адразу накладвае ўсе статусы, ён по тыпу аўтаматычна я магу яго просто прабіваць, так? Люцику стала горача ў скрынцы, ён сышоў са скрынкі. Давайте я кота верну вам. На жаль, кота я не магу зараз перасоўваць, таму што ён зноў жа ОБС павіс. Так што кота я там толькі месца і пакінуў. Так, што гэта у нас? Узмацненне я збіраўся даць. Давайте. Яна без стойкі, а ў ворага стойкі і зараз агня і няма на ім. Давайте тады абарону ўсіх падвысім. Так, а ты, калі ласка, агонь тады накладваем. I'll do it. Упс, мимо. У яго две такія. Добра, новая атака. Ну мы можам яго забіць, але я думаю, мы прасядзім над ім яшчэ 30-40 хвілін. Я не думаю, што гэта таго варта. Мы просто можам прыйсці пазней. Бо атакі ў 700 пашкоджання гэта 2 маіх здароўя. Гэта нават як бы... Я думаю, гульня мне спрабуе патлумачыць, што чэл табе ранавата яшчэ. Это по типу обойти назад, альбо что? Что это такое? Что это за локация? Так, мапа. Где я? Ви ж тут я. Окей. Цікаво. На The Procession to Calvary отправляется 2500, дякую велике. А шукай, якой була альтернатива імба снайпера? Fanfire. Не може бути. Я ніколи би не взяв пістолет. Ну, по типу, навошта? Что у нас тут? Мы... Схаваная гістральная арена? Что? Мы зараз падарожнічаем, мы выбраліся з марской лакацыі і нават адкрылі нам зноў адчынены сусвет. Мы можам агледзець яго, як жадаем, і нам патрэбна ў вёску гістралу, але мы пакуль туды не ідзем. Выконваем правіла ніколі не ідзі туды, куды жадае гэтага гульня. Ці знайшлі каго ў паці? Не, у нас толькі трое, але куратар, вось гэты дзіўны куратар, ён ужо вось яны гістралы, і у іх тут арэнка нейкая схаваная. Хто вы такія? Мы, куратар, які быў у маёнтку Змаэль, ён пайшоў за намі, ён зараз у нашым тым самым у лагеры і дапамагае нам паляпшаць нашу зброю. Ага, дуэлі, хто будзе змагацца? Юстав самый плюс-мінус. Давайте паспрабуем Маэль. Ага. Давайте. Цікаво. Окей. А чому Рене трималося? Позмагалися. Я могу гэта паўтараць колькі заўгодна, так? Давайте таго же возьмем. Амаль забівае з адной атакі, калі міма. Не, ну у дуэлі гэта амаль немагчыма. Ну, па тыпу, гэта амаль бессэнсоўная бойка будзе. Да, блин. Ну ладно. Не, гэта я пакуль палез, мне падаецца, на сваім эксперце. Кот вярнуўся. Кот выйшаў, ён літаральна, Люцик, выбраўся са скрыні. Ён выбраўся са скрыні, каб паляжаць. Ось, вярнуўся.
Полежать на падлозе і зараз забраўся назад. Яму падабаецца жыць у скрыні, але я так разумею, яму горача. Опа. Усё, прервали кота. Ладно. Уключить кота, выключить кота. Так, аватарку вернул. Уключить кота только на полову. Ось, прикладно так, таким мем у нас отбылся. Так. Идем далей. Давайте. Арена відавочна не для нас зараз. Нас зараз будуть бить і болюча тут. Який бок? Ви сюди. Там вельмі нейкая здаравенная лакацыя яшчэ наперадзе ёсць. Але я туды, я так разумею, не траплю, так? Узбярэжжа гістралаў. Я так разумею, што мяне ўсё роўна сюды прывядуць, таму што мне патрэбна транспарт, мне нейкі абяцалі, які дазволіць мне праз мора прабірацца. Дарэчы, а дзе мастачка? Вось у тым напрамку. Яна літаральна на поўнач, роўна-роўна на поўнач мастачка. Так, чалавек ці цыбулька, з імі складана. Там хрен зразумееш. Яшчэ адна групоўка тут абараняе штосьці. Размагаемся? Куратор, які дапамагае. Вышэйшая адукацыя ў пастапакаліптычнай Францыі, нічога так. Дык гэта не той куратор. Ён куратор маёнтка ўвогуле. Ёсць прабіры слабасці. Давайте у гэтага хлопца. Так, тут... Давайте маланкой, может быть. Маланка не холерника. Не, давайте огнем. Коричней. Запалили ворогов, а это значит, что за яе, за Маэль, мы можем переключиться у виртуоза стойку. Ну, ладно, я помался. Да, ё-моё. Не подавалось, я ухилился. Заўсёды так. Разбить. Хутчэй за ўсё няма каго у іх разбіваць там, не? Не, ёсць. У прынцыпе і канец. Вось і разбіў. Так. Добра, адна са зброй палепшылася. І гэта ўжо вяртацца назад, не? Бо гэта іншае. Маленькі буржон. Чтобы гэта не было. А дзе я? Я заблукаў, мне падаецца. Не. Маленькі буржон, гэта... Блин, зноў нейкая лакацыя, якой я нічога пра яе не ведаю. Давайте зайдзем. А чаму ўсё ж луналёты? Не ведаю. Хутчэй за ўсё 53-й. Окей. Хутчэй за ўсё звязана, як звычайна, з піктасамі і вось гэта ўсё. Мне учора навіна трапілася, што Wizards плануюць гульню па ДНД, сінглплеер, экшн РПГ. Ну, Wizards of the Coast можа планаваць сабе шмат чаго. Вось. Справа ў тым, што Wizards of the Coast не той, каб знакаміта добрымі камп'ютарнымі гульнямі. Вось такая вось праблемка невялічка. Яны могуць планаваць, яны могуць знайсці групу, якая для іх зробіць. Добра зробіць, напрыклад, Larian Studios, якая зрабіла Baldur's Gate. Але не факт, што яны самі, ну, спакойна дадуць рады. Вось. А так планаваць яны могуць што заўгодна. Няхай плануюць. Таму што Larian Studio, наколькі я ведаю, самі выбівалі права на Baldur's Gate. Яны вельмі жадалі яго зрабіць. Вельмі вялікая розніца, калі ты сам вельмі жадаеш штосьці рабіць, як студыя, і калі вам кажуць проста: «О, а зараз вы робіце вось гэта», і вы такія: «Ну, окей». Зараз мы робім гэта. Don't Start Together з Орегана падтрымлівае стор, выдак пакрыху гэта. Падпрацоўвае гэта. Ой, не РПГ нават, а экшн-адвенчуру. Не, такое, дарэчы, было. Мелкі гулін па ДНД, калі што і хапае, просто вы пра іх амаль не ведаеце.
Калі вы іх пашукаеце, вы пазнаходзіце, яны, большасць з іх не вельмі вартая, вось па тыпу, я не магу сказаць, што абавязкова ідзіце і патыркайце. Яны ёсць, яны плюс-мінус неблагія, але нічога надзвычайнага можете не чакаць. Вось. Давайте яшчэ далей спрытнасць. Луня падвысім. Няхай ходзіць часцей. Так, Гюстав. Калі царь гарыць, то он лечыць сябе. Цікава. У яго ёсць і так лячэнне на 50%, які дае зарады, а гэта не дае зарады. Я думаю, можа не варта нават браць яго пакуль. Я заб'ю Гюстав, няхай сядзіць як сядзіць. Хто у нас яшчэ? Луна. Луну мы праз агонь робім, так? Але гэта яшчэ далёка. 6 пунктаў і патрэбна. Ну, добра. Адпачнуць ужо адпачлі. Яшчэ адна водная лакацыя. Ты не босс? Дзіўна. А выглядаеш як босс. Что тут такое увогуле? Брантка, кажа маленькая істотка знізу на велізарнага гіганта. Дзіўныя неўроны. Ён нешта жадае пабачыць зверху. Мастачку. Далёка вельмі далёка, я жадаю яе пабачыць. Мы жадаем пра яе больш ведаць. Мы не ведаем, у галаве блытаецца. Можам толькі адчуваць. Ну, яны называюць яе не мастачкай, а гаспадыняй. Але тут сэнс адно і тое ж. Я чуў, што Bethesda падумаюць пачаць нарэшце падрыхтоўку да распрацоўкі The Elder Scrolls 6, але гэта недакладна. Ну, яны ж нават тизер выклалі, нарэшце 100% ўжо амаль гатова, так? Памажы мне вырасці. Як вырасці? Калі я праглынаю, я расту. Калі я з'ем скуру, тое ж самае, як і я. Я вельмі хутка расту. Скуру. Табе патрэбна скура неўронаў. Так, скура. Есці скуру. Маіх жа. Расці. О, ё-моё, жорсткі які. Угу. Блін, справа ў тым, што я ж забіваў такіх жа, як ён. Ужо. Ну, вось такіх вось здаравенных. А скуры я ад гэтага не атрымаў. Альбо атрымаў. Не, пачакайце-ка. Дакладна, у мяне ёсць. Ага, прыйсці пазней, ён кажа. Окей. Добра. Аглядаем лакацыю далей. Нейкая... Я так разумею, што некаторыя лакацыі тут просто маленечкія, дадатковыя такія. Не абавязковыя. Дзённік. Дзённік 53-й экспедыцыі. Lilu. Dominique's other injuries are manageable, but she's been in a coma for 2 weeks with no change. Fuck. What do we do? We can't just leave her here. But what about the mission? Lance says give her 1 more week, but Dom would have wanted us to go on. She'd have yelled at us for even staying this long. It's the right choice. It is. Even if it doesn't feel like it, right? Right? Pons found a plant, tested it on some animals, says it'll be painless for Dom. He's preparing a tincture. It's fucked up. Everything's fucked up. But it's what she would have wanted. Expedition 50. У 53-й экспедыцыі адзін з, ну, гэта самае, адзін з людзей у экспедыцыі атрымаў, ну, траўмы, і ён у коме. Яна, Дамінік, гэта яна. Яна ў коме, і яны не могуць ісці далей. І яны спрабуюць нешта зрабіць для яе, але ні халера не атрымліваецца, і яны не могуць вырашыць, ці ісці далей, ці спыняцца тут.
Ну, вось, і чакаць, пакуль яна прыйдзе ў сябе. Пры гэтым яны, ну, праходзіць, не пэўны час, яны ўжо пачынаюць шукаць нейкую спосаб, як усыпіць, скажем так, яе. Вось. Але ўся групоўка засталася тут. Цікава, гэты дзённік па тыпу з гэтага моманту? Чаму яны памёрлі ўсе? Раз, два, тры. Ну, тут невялічкая групоўка. Раз, два, тры, 4, 5, 6 чалавек. І зноў жа, мы знаходзім дзённікі, і яны потым пакідаюць дзённікі, але мы не ведаем, гэта тое месца, дзе яны памёрлі, іх пакінулі, альбо, ну, потым яшчэ прайшлі, і гэта дзённікі, які яны прынеслі з сабою. Маніуавкі перастаў працаваць зварот праз сабачку. Дарэчы, мы, можа быць, зараз выйдзем на лакацыі, зайдзем назад, і нармальна будзе. Можа, ён ужо паясі. Опа, вырос. Зараз мой босс? Не? Я могу с тобой поразмовлять? Могу. Такі ж вялікі, як братка. Ты хутка вырос. Вы ўсе так растеце? Не. Быў зламаны. Людзі пачынілі мяне. Адрамантавалі. Жадаеш узяць узнагароду? А дзе ўзнагарода? Мне падаецца, ён плюнуў нешта, не? Ці мне падалося, а? А, вось яна на падлозе. Great. І гэта ўсё? Ну ладно. А ты не збіраешся пабачыцца са сваёй гаспадыняй? Так, але... Я бачу ў версе, гэта не гаспадыня. Рэгент. Рэгент? Хто такі? Хто рэгент? Гаспадыня намалявала нас. Рэгент даглядае за намі. Яна глядзіць там, у нябёсах. А ё-моё, то бок атрымліваецца мастачка гэта... То бок той гігант, якога мы бачым, гэта не мастачка. Гэта рэгент. А мастачка намалявала ўсё гэтае. Окей. Ладно, пакуль, ну, важная інфармацыя, але ні халеры не зразумела. Што цікава, як жа хутка растуць чужыя хызы, што хто гэта такое. Ну так, мы самі не ведаем. Опа, масточак нейкі адчынілі. Я так разумею, гэта скарот назад, так? Паверх камянёў. І гэта вяртае нас у папярэднюю лакацыю, у якой мы ўжо былі. Я правильно зразумеў? Гульня. Так, сапраўды, гэта яно і ёсць. А пры гэтым гэтая лакацыя ўжо лічылася небяспечнай для мяне, так? Вось гэта. Усё яшчэ небяспечная, добра. Я магу хутка перасоўвацца па мапе, не? Ёсць такая магчымасць? Не, не могу. Придется тупать. Ну ладно. Потупали. Импостер. Так, то бок, ну, як мінімум, ён сказаў пра рэгента ў нябёсах. То бок, тое, што ён там бачыць высокае, гэта не мастачка, якая іх намалявала. Але яны адчуваюць мастачку. Я не вельмі упэўнены, як гэта ў іх працуе. Вось тут і павінна быць вёска гістралаў, і яны павінны даць нам нейкі транспарт, які дазволіць нам перабрацца праз мора. That's a lot of red trees to search. They must have some sort of track or trail leading to the village. Wait, I hear something. It might be Nevrons. Be careful, okay? Мастачка ў якім жанры працуе? У жанры намалюй сусвет. Мне падаецца, вёска неўронаў вось там. Нешта мне падказвае вось гэтая фігура там. Так,
Так, нічого мені ад гэтай штукі не патрэбна. Ты же вораг? Ты же вораг. Якому па выглядзе ўвогуле пофіг. Што? Злева нейкі прадмет ёсць. І тут можна яго атакаваць. Ну, добра. Петанг. Добра, як скажеце. Люмьера Солт і пробіваємо яму усю броню. Мінус броня. Далее накладываем... Давайте огонь одразу. Добро. І гэта значит, что мы можем перейти одразу в атаку. Так. Гюстава... Зарад трошки ёсць, але у нас пунктов дзеяння няма, так что просто атакуем. За яе у нас заўсёды ёсць электрычнасць. Я прадзяваў усё, яе пункта аднаго няма. Вораг усё яшчэ не пахадзіў. Давайте так. Атрымаў 3 шчыта. Контратака, якая уйдзе просто ў шчыт, на жаль. Ён збяжыць праз 3 хады. Цудоўненька яка. Зноў жа Люмьера Солт і прабіваем яму далей шчыты. Ёсць. Электрычнасць. Шесть шчытоў. А ты не чмурыў, мужик? Збяжыць праз 2 хады. Добра. Блин. І мне ж... Што яму зраблю зараз? Давайте просто стрельбами. Вбиваем шчыты далей. І звычайна атаку яшчэ наверх. Далей же электрычнасцю, так само там што шчыты. І тут ужо рэжым віртуоза, і яна даб'е. Ёсць. Калі ідзем па галоўнаму сюжэту, ворагі ні аб чым трохі. Ну, гэта ён увогуле як дадатковую па тыпу, на ім можна зарабіць сабе рознае. Але яны неяк не адчуваюцца нават сур'ёзна. Новый Піктус. Ага, плюс дадатковыя пункты дзеяння на атак, на гэтых самых, на скобках. Што як бы... Окей. Было бы няблага ўзяць насамрэч. Просто каб вывучыць і не кранаць яго больш. Юстаў, у цябе самыя бескарысныя здольнасці. Давай-ка ты... Versatile. Вось давайте замест яе. Вывучым новы. Просто каб вывучыць. Ну, мне падаецца, гэта дакладна павінна быць вёска. Мне падаецца, я там кагосьці бачу. Перадзе не. Ён падобны на куратара. Маленькі хлопчык. Но яшчэ одна экспедыцыя. 33. Хто ты такі? Я? Мара, ілюзія. Я насамрэч не памятаю. Навошта я зрабіў усё гэта.
Мне не хапае смяяцца з усімі. Ён нагадвае чалавека, якога не забіў Гамаш. Можа быць, гэта чалавек, які памёр у момант увогуле пачатка ўсяго гэтага? Аб кім ты гаворыш? Рекле. Якія ж былі ў іх імёны, не можу згадаць. Чаму ж я забыўся? Усё змыла. Ён замоўк. Окей. Локація быццам бы для боса. Што, зноў Лео? Лео? Не? Зараз пачнецца. Wow. That's a lot of dead Nevrons. Who did? I don't see I any. think they mean us. They must be Jestrels. They're cute, but they're idiots. Oh, oh, fuck. Hey, hey, we're not Nevrons! Трывога неўронаў, і вось супраць нас выйшаў адзін з... Гістрал трошкі тупаватыя, разумееце? Яны не вельмі адрозніваюць нас ад неўронаў. Да блин, я ж апошні парырываў таксама. Вось жа ж пачвара. Ладно. Огонь. Ці можа быць у яго слабая кропка? Ну, максимум голова, можа быць, маска гэтая. Не? Не? Добра, не бачу. А, не, пачакайце, вось там ёсць нешта. Добра. Ну, на оверчардж мне дакладна не хопіць, так што проста атака, звычайна. Чакайце, яна нанесена пашкоджанне, але яна цэлая яшчэ. Я не ведаю, што я раблю. Блин. Он падымае шчыт. Добра. Это абарона хутчэй будзе. Storm's coming. Пам-пам-пам. Што я магу для яго зрабіць? Яшчэ. Электрычнасць. Thunder. Ау. Упс, не атрымалася. Я сказаў занадта проста. Ну вось. Добра. Шчыт зразумеў. Шчыт гэта дрэнна. На жаль, захаванне мне бліжэй не далі. Хлопчыкам, я так разумею, мне патрэбна размаўляць яшчэ раз альбо не? Так. Я магу захавацца нейкім, ну, каб мне не патрэбна было бегаць кожны раз. Просто я не жадаю, калі гэта ўлічваецца гульнёю, вось гэты дадатковы дыалог, то я не жадаю яго пропускаць. На Нир Automata отправляется 10 тысяч. Дайте-ка я погляджу, что у нас зараз адбываецца. Там даволі сур'ёзная можа быць бойка. Так, на першым месцы у нас Devil May Cry 5, 51 тысяча. На другім месцы Nier Automata, 47 тысяч. На третьем месце Цивилизация, 46 500. На четвертом месце Unreal Tournament, 43 700. И на пятом месце Warcraft Adventures, 40 тысяч. Калі ваша гульня не пераможа у чацвер і не трапіць у пятнічны стрым на гэтым тыдні, нічога дрэннага, яна можа перамагчы ў наступныя тыдні, балы з яе спісвацца не будуць, яна можа працягваць далей спаборнічаць. Wow. That's a lot of dead Nevrons. Who did? Лео! Ладно, пропускаем кацану, мы уже бачили її.
Ну, так ладно, разбиваем щиты, тут без вариантов. Ой, ё-моё. Там написано, что ён атакуе сваім мёртвым гэтым самым калегай. А ў яго літаральна драўляны сябар. Як булава, я толькі зараз зразумеў. Так, ці варта... А давайте маланкай будем біць. Я не жадаю зараз выкарыстоўваць пункты дзеяння, таму што лячэнне можа спатрэбіцца. Так, оверчардж я не могу сабе дазволіць. Давайте звычайная атака. А вось зараз дзве контратакі і ўсё вельмі проста. Я зараз нават і перамагу. Ладно. Сказаў, што перамагу, але нешта выглядае пакуль не так. І віртуоз. Ось гэта атакай. Ён падае ў экспедыцыю і... Ау. Я не спарыраваў гэта. Можа, трэба было ўхіліцца. Вы тут за гадзіну ніфігова накідалі, хто DMC5 пухнуў. Мне падаецца, я магу памыляцца, па-моему, Sleeping Dragon. Я магу паглядзець гісторыю, але зараз не скажу. Ну, накідалі так нармальна там. Увогуле, спіс раптоў на топ-5 яны падраслі ў сваіх пазіцыях. Don't worry. We don't want to hurt you, Patat. Noko sent us. Kapatate. Oh, noko te kepate? Oh, hati noko ke parka debe sakapatate. If you guide us to your village, Lero maricón. Рука сподобалася, яны такі придуркаватыя. Pero que mi bo sakapatat. Ni sugama bi de virajeo. Guide us to your village and maybe he'll make you something better. Wait, what are you... Cheri sakakipo? Trust me. I hate lies. Okay, til. Gama vive. Leko gami sakapatat. Така патат. I gomi galo putu. Яны смешна Your brain размаўляюць. has gestural than humans. They're less complicated. На The Safe Place отправляется 10 тысяч. Дякую, вялікі мегапальцерскі. Я DMC закидываў, бо дайсаў назапасілася. Але ледь закінуў, бо апка Твіча і мабільны інтэрнэт сёння працуюць жудасна, як ніколі. Як той нот, ну і трохі ёсць. Яны смешныя, яны, карацей, ён кажа па тыпу: «Ого, вы разбілі сакапатата. Нам патрэбны новы сакапатат. Вы дапаможаце нам зрабіць новага сакапатата?» Вы па тыпу: «О, не, што ж мы будзем рабіць?» Вось. А вы зробіце нам новага сакапатата? Ён такія: «Ну, да. О, якая у цябе рука!» Ён лёгка пераключаецца паміж тамамі. А ДХД такія, чел. О, якая штука. Ён такія: «Можете дапамагчы? Якая у цябе прыгожая рука? Давайте вы, карацей, мы вам дапаможам, але вы дадзіце нам руку для нашага новага сакапатата». Вось. Так, адпачынак. Густав такі: «Не, гэта моя рука, нікому не аддам». У іх там звон увогуле. Здаравенны. Яны тут нормально так абарону зрабілі ад невронаў. Ну, па тыпу, вось, бачыце, ямы розныя, вось гэта іх сакапататы, якія абараняў іх. Блин, тут шмат куды можа пасці. Ага. Яны ўсё яшчэ мне ворагі лічацца, так? Я думаў, яны мне сябры. Але я так разумею, што сакапататы гэта якраз такі абарона. Я вельмі жадаю прабіць яму ў руку і паглядзець, што будзе. Ослабляется. Але не отваливается ніяк. Я ожидаю проверить. Усё, зламалі руку, атрымліваецца. У іх ёсць слабае месца, якое можна разбіць у выніку. Яго чым менш здароўя, тым больш хутчэй ён танцуе.
Stop, don't die! Добре. Переб'ю усіх психопататів. Да і, якби, я не респиться, коли я відпочиваю, так що мені подається це справедливо. Так, ухилилися, добре. Так, тут відавочно повинен бути проход, який заблокований. Ну тут нормально набудовали таких. Ага, і гэта по типу я назад вернувся, так? Так, я вернувся назад. Зато я знайшов печору, бачите? А ё-моё. Мне падаецца, гэта правільны шлях. Але мне цікава, што ўвогуле навокал. Тут вельмі шмат маленькіх праходаў у розныя месцы. Я спадзяюся, яны не пакрыўдзяцца на ўсіх перабітых сакапататаў. Perfect. Мне назва просто падабаецца сакапатат. Я мне падаецца нават ведаю чаму, таму што ў назве ёсць слова бульба. Вось таму. Так. І музычка яшчэ такая даволі цікавенькая грае. Справа новы нейкі чел. Ёсць. Мы адбілі гэта. Руку гэтым будзем адбіваць яшчэ даўжэй. Давайте правага атакуем. Агонь на ўсіх. From fire. Parry it. Опс. Да? А, ён 4 разы адбівае, ўсё зразумеў. Не ухіліўся. Так, гэта балюча. Аднаўлення няма. Прадметамі падымаем. І падымаем Гюстава ў першую чаргу. Ready to evade. Ухіліліся. Так, давайте лячэнне тады на Гюстава. Second wind. Блин, запараў яго. Ну ладно. Lune, watch out! Не атрымалася. Ладно, ты чел, выбач, але прыйдзецца біць цябе. Трэба было руку яму адстрэліць. На оверчардж мяне не хопіць. Звычайная атака тады. Упс, продёбал. Блин. Ладно. Полтораем. Да, распереможем. Я думаю, трэба ўсё ж таки выбіваць ім гэтыя слабыя кропкі і по типу ад базукі яго, блин. Ёпаў, стрэл. Так. А давайте адарвем яму гэтую базуку. Да блин. Ага, у яго резісты, таму ён не прабіваецца ўвогуле гэтым. Блин, продёбаная стрела только. Так. Ты, калі ласка, хоць адзін з іх вораг, ён уже не палае? Не, ніхто не палае. А давайте тады і просто звычайную атаку насамрэч. Ухилилися. Угу. Я нават не ведаю, адкуль там.
Юстау, давайте яму. Я б яшчэ пастраляў. Да, блин. Да, что, неужели не трапляю? Холера. Let us stain them. Thunder! Finesse and grace. Зараз мы... Я могу запустить, до речі, її стойку яе. Зараз. Parry it! Dodge Kasam. Блин, не то. Юстау, ты можешь нешта зрабіць? Не вельмі. Добивай правого, можа. Потому что я ніяк трапить не могу. Ну все. Ухилились. Блин, мимо. Ладно. За яе. А я маланки там нешта было на маланке. Переключить все маланочки. Огонь. Не, давайте поднять хаурушника. A brilliant light. Оп, есть. Let's finish this. І я могу скористатися ёй, якраз таки. А, яна не ва удалай стойцы стаіць. Зато шмат пунктаў дзеяння. Давайте огонь на яго накладем. I'll do it. І тут можна паспрабаваць уверчанчы, гэта хутчэй за ўсё яго даб'е. Let me paint death! I'm ready. Ёсць. Трэйбукім. Новая зброя для нашай луны. Давайте паглядзім, мне падаецца, там уже набралося трошки. Так, гэта у яе 3 зброі зараз 4-го ўзроўня. Гэтыя ворагі, дарэчы, слабыя да агня якраз такі. Можа быць, вогненную трэба ўзяць. Так, давайте-ка вось гэтая. Вогненная каштуюць менш. Давайте так. Для Гюстава зброя... Яго зброя, мне падаецца, падыходзіць зараз. Тым больш, што я на 6-го ўзроўня. Мне падабаецца, я бы пакінуў. А ў яе, на жаль, нічога, так? Брулерум гэта адзінае, што ў яе ёсць. Крыты накладваюць агонь. Это добра. Базавыя атакі накладваюць 2 агня. Вельмі няблага. Але ўсё ж такі не. Так, тут можна ускараскацца, тут можна яшчэ прайсці. Ё-маё, гульня. Я кожны раз думаю, што я іду туды, куды гульне не патрэбна, але мне падаецца, кожны раз яна мяне ўводзіць туды, куды ёй патрэбна. Цыбуля у экзошкелете бульбы. Неблага, неблага. Great. Цыбульбачка. Так, плюс 1 пункт дзеяння на пачатку бойкі. Вучыце круты. У мяне ёсць хоць нейкі пэўны слот, які я мог бы замяніць тэарэтычна. Dead Energy. Вось гэтую я насамрэч магу замяніць. Яна не толькі вельмі дапамагае мне. Вось, пачатак. Адзін дадатковы... Адзін пункт дзеяння ў пачатку гэта моцна насамрэч. Так, ёсць яшчэ не вывучаныя нейкія. Не, няма, усё вывучана. Люцик, дарэчы, вярнуўся. Я вас віншую, а зараз будзе Люцик зноў. Оп. Это той, куды мне патрэбна, таму што ёсць тут лямпачка. О, у нас ёсць магчымасць святло ствараць. Цікава.
темной пячоры будем. А якось гульня адрэагуе? Не, яна нас у поле выставляе кожны раз. Да, блин. Мимо. Оп, разбил. Давайте огонь. Утилилися. Добро. Тут звичайно так вже можна добивати. Brace yourselves. Амаль утилився. We can use that. Так, вывучылі адну са здольнасцяў і якраз таки адразу атрымалі сабе новы. Давайте заменім. Вось гэты скок насамрэч ні аб чым, ён як бы не быў патрэбны толькі дзеля таго, каб яго вывучыць. А з атак будзем атрымліваць сабе здароўе, гэта з базавых атак. Для Гюстава вельмі неблагая штука. Ворага пачатка і па твару, і ты чыстае поле зараз жа. Ну, я напрыклад, так і працуе ва ўсіх JRPG-шках. Абавязкова ў чыстае поле патрэбна выйсці. Ну, уже, гэта было хутчэй абмежаванне тэхнічнае, таму што, як бы, ну, яны маглі проста рабіць заднік, то бок любая лакацыя, проста ёсць у яе адзін той жа заднік выкарыстоўваецца для бойкі. Нават у некаторых, по-моему, у самых старых, по-моему, першай фіналцы увогуле пара заднікаў, там 2-3 задніка ёсць усяго на ўсю гульню. Вось, по типу лес, пячоры, і, по-моему, іх выкарыстоўвалася розная палітра, то бок яна пераключалася палітра, і стваралася ўражанне, што у вас шмат лакацый, насамрэч там по типу 2-3 розных варыянта, і палітру, яны нават палітру вельмі хітро закідывалі у NES, Nintendo Entertainment System, каб увогуле мець магчымасць, таму што ў іх усяго на гульню, по-моему, нешта там 7 колераў было. Вось, яны хітра рабілі сістэму, якой маглі падсоўваць, там, ну, нават сістэма палітр цікава у Nintendo Entertainment System, і вельмі вялікае абмежаванне нават для таго, каб зарабіць першую фіналку, было шмат тэхнічных абмежаванняў. Блін, зноў, не халеры. Паляпшэнне ёсць толькі ў Маэль. Давайте ёй моц, я, дарэчы, ёй падвышаю, але ўсё ж такі зброя па выглядзе дае значна больш, чым я магу тут увогуле разганяць сваімі здольнасцямі, таму што гэта смех тое, што я раблю. Давайте ёй спрытнасць падвышаць, пачнем. І чым вышэй у яе будзе спрытнасць, тым больш пашкоджанні ад гэтага таксама растуць, але яна ходзіць часцей. Так, там было чамусьці 15 блакітных колераў. Не ўпэўнены, я пра такое першыню чуў. Я памятаю, што колераў было вельмі абмежавана. Палітра была прыкладна разбітая. Я памятаю, што у NES яшчэ цікавая палітра. У вас можа быць па тыпу адна палітра для заднікаў, а адна палітра для па тыпу персанажаў, напрыклад. І гэта розныя палітры, якія абмежаваныя вельмі. То бок, напрыклад, для персанажаў у вас, напрыклад, толькі 6 колераў, для заднікаў у вас там па тыпу 4 колеры, там, альбо 10 колераў, нешта такое. Ну, па тыпу лічбы ні 20, ні 15 нават гучыць шмат. Я магу памыляцца. І 15 блакітных колераў, гэта гучыць даволі жорстка для нас. Ось. Я зноў жа, я гэта разбіраўся вельмі даўно, і таму, можа, я зараз нахлушу вельмі моцна. Так. Наносіць сярэдняе пашкоджанне агнём і накладвае 3 агня за удар. Занадта шмат дзеяння выкарыстоўвае. Не вельмі падыдзе. Не, гэта мы дакладна браць не будзем. Можна абараніць гаўруснікаў, мы гэтага рабіць не будзем. Перапрымяняе бягучую стойку і дае пункт дзеяння. Вось гэта важна. Для нашай камбінацыі гэта ключавы пункт. У нас увогуле даволі ўсё проста.
Вось гэтую можна замяніць, яна не вельмі карысна насамрэч. Так. І глядзіце, які прыкалдэс. У нас зараз усяго, у прынцыпе, асноўнае выкарыстоўваецца. Мы спрабуем ісці ў атаку вось гэтую Swift Stride як мага хутчэй па палаючаму ворагу. То бок нам патрэбна, каб на ворагу быў агонь. Мы пераходзім у стойку віртуоза. Вяртаем сабе, калі добра зраблю ўсё, я вяртаю сабе яшчэ 2 пункта дзеяння. І пасля гэтага яна можа атакаваць Flared Fury, так, які каштуе 6 пунктаў. Гэта да халеры пунктаў, і у нас не заўсёды ёсць магчымасць толькі мець у гульне ўвогуле. Затое, альтэрнатыўна, у мяне ёсць вось гэтая мезофорта, я магу проста застацца ў той же самай стойцы і атрымаць сабе яшчэ больш пунктаў. Такім чынам мне будзе хапаць, я магу, у прынцыпе, да канца бойкі быць толькі паміж 2 здольнасцямі ў яе. Flared Fury і мезофорта. І проста паміж 2 гэтымі скіламі да канца гульні ўжо, як бы, да канца бойкі, як бы, змагацца. Што можа быць вельмі моцным. Адзінае, што яна губляе любыя магчымасці на, па тыпу, дапамогу, скажам так, быць карыснай у чымсьці. То бок яна літаральна застаецца толькі на ДПС-е ў гэты момант, яна будзе толькі пашкоджаная наносіць. Пачакайце, што? Это я выбраўся дзесьці, альбо што? Так, пачакайце-ка. Я зараз... Не, гэта выхад. Я зараз нешта... Як я тут апынуўся? Это ж самы пачатак лакацыі. Што? Я выйшаў адкульсьці, альбо што? Я памятаю, што я там па вячоры блукаў па чорнай, і у мяне зараз нейк... Я нават не зразумеў, адкуль я просто дабег да сцяга. Я просто сцяг побачыў і падабраў. Вось оно, невялічкі прыступачак, вось там. Я выскачыў, побачыў сцяг. Я вярнуўся ў сам пачатак узроўня гэтага. Ё-маю. Добра. Адзінства нейкая, ну, заблукалі. Не, у прынцыпе, як бы круто, просто што я неяк не адчуў моманта, калі як я сюды прыйшоў, вось. Такое. Так, у мяне же ёсць поўнае здароўе, мне не патрэбна нічога. Мы можам адразу ісці да гэтага звона, просто я жадаю яшчэ глядзець тэрыторыю навокал. Опа, я там бачу яшчэ адзін сакапатат. How do they even stand? Гей, сакапатат. Разбиваем слабые кропки. Я могу. Электричество на их, по-моему, не працуе. Ну, довольно слабо працуе. Давай тягнем. Оп, огонь добре працуе. Все добре. Страйк. Оп. Блин. Я ж почув. Капцытуем пачуццё напрамка. Трохі ёсць такое, таму што нават у мяне трохі я губляюся. Але плюс-мінус я яшчэ захоўваю кірунак. Зноў хрома. Вось туды мне хутчэй за ўсё патрэбна, але я туды не пайду. Цікава якія, а? Це ж не ворогі, правильно? Это просто... Так, мне тут патрэбна тады будзе схадзіць назад, таму што гэта ўжо выводзіць мяне на... Ну, як бы... Выводзіць, карацей, мяне на вёску, падаецца.
трохи не сюди. Ми сюди. Назад вертаємося. Ось тут був вихід яшчэ да таго звона. Але я заўважыў тут ліхтарыкі, і я разгарнуўся, таму што ліхтарыкі гэта значыць правільны шлях. Сюжэтны. Дзесьці я тут бачыў, не? Величезная локація павінна быць. Павінен быць ворог. Ну просто павінен быць. Не? Interesting. О, яшчэ паляпшэнне. Добра. Зноwu невялічкая хатка, у якой быццам бы ёсць месца для... О, я бачу там міма, я толькі што там заўважыў. Новы мім. Гэты мім нагадвае луну. Абарону мім падымае. Люмьера Солд спецыяльна, каб проста прабіць броню. Гэты шчыты. Let us stay there. Запальваем. Як жа мала пашкоджанняў, а? Не падабаецца. Слабых месцаў уже не бачым, так, у мімаў? Я ніколі не бачыў іх слабых месцаў. Давайте... А, ну я і нават узмацніць хаўрушнікаў не магу. Давайте просто так тады. Электрычнасць? Не вельмі. Блин. Это мой косяк? Ты у нас можешь? Так, на максимальное пошкоджение. Это жарт. Яна її наносить по 100 пошкодженняў, калі некаторым ворагам можна нанесці і 1000. Так. A brilliant light. Добра, Гюстава паднялі. Дочка сам. Блин. 3-3 парыраваў толькі. І вось у яе, па ідэі, мы павінны былі бы выходзіць з этой стойкі. Але новая здольнасць дазволіць нам просто заставацца ў ёй. Так, оверчардж ёсць. Давайте паспрабуем. For those who come after. Блин. Оп, не разбілі, ні халеры. Мне падаецца, яны занадта моцныя для нас пакуль. Такія вось ворагі. Юстаў? Добра, што ў іх адной і тое ж кожны раз. Ну, па тыпу, яны гэтай мімы ніколі не прыносяць новай нейкай механікі сваёй. Зноў жа Мезофорта заставайся. Моцна накладваем. Хаўрушнікам усім. Опа-пам. Электрычнасць можа. Давайте электрычнасць яшчэ. Там амаль нічога не каштуе. Take cover. Блин. Упс. Давайте лячэнне, Гюстаў. Second wind. Оп. Ты можешь узять и поднять нашу Маэль. Есть. I'm better. Я увогуле разобью, может быть. Так, лепей разбить ее может этому миму. Вар. Насамрэч разбить просто его уста на его увесці. Ёсць. Маланки далей. Будем просто бить маланки. Thunder. Пайшлі нармальныя пашкоджанні, дарэчы. Finesse
А, я выбіў вось гэтае умацаванне ў пачатку, якое мім накладваў на сябе. Яно настолькі зніжае пашкоджанні па мімах. Я толькі зараз гэта зразумеў. Так, добра. Давайте яшчэ агонь на ворага накладу. Альбо лёд. Запаволім. Кожны раз трэці удар пропускаю. Ён трошки затрымку робіць. Так, мы можем падымаць? Мы можем падымаць. Луна цягне просто ўсю паці. I'm better. From fire. Lune, watch out! І нормально, у прынцыпе. Калі разбіваць, выбіць стойку, то можна... Багет мы атрымалі 2 прадметы. 2 багета, я віншую нас. Гэта выглядаюць для Луны. Абодва, я так разумею. І гэта тупік усё, так? Правильно? Не ўсё, тут ёсць праход. І ён вось прыведзе мяне ў ту лакацыю. Так, ну тады ўсё замкнулася, мы раскрылі ўсё, што магчыма. І можна просто прайсці вось тут просто. Дарэчы, у нас там ёсць неабходнасць палячыцца. Давайте эліксіром скарыстаемся. Ugh, this place is confusing. Я згодна з Built it to табою. make their village harder to find. Вораги ёсць? Гэта шлях хутчэй за ўсё назад. 70-я экспедыцыя тут была. Мне падаецца, я яшчэ не бачыў сцяга 70-й экспедыцыі да гэтага. Так. Што мы можам? Юстаў, калі ласка... Блин, на задачах Юстава увогуле яго мэтаў у паці не вельмі для мяне зразумела. Я не вельмі магу вось прыдумаць яму нешта гэткае. Спрытнасць можа дадасць яму звычайныя атакі вось гэтыя. Ну давайте спрытнасці дададзім. Але яна не падвышае нам атаку. Давайте вось тое, што на зброі зараз ёсць, абарону падвысім. Такая вось такое мелкае паляпшэнне. За Луну я ўсё яшчэ буду разганяць хуткасць. Карысна вельмі. Вось вам палачка. Гэта ж багет. Ну вось. Вось она ваша ЗП. Оп. Што гэта я? А, пад'ём з карот карацей сабе адчыніў. Окей. Не буду кранаць яго далей. Ліхтарыкі, па ідэі, павінны весці мяне туды, куды мне патрэбна. Так, яно відзе дазвону, ідзем не туды. Ідзем у іншы бок. Там дзе ліхтарыкаў няма. Вось ты. А, багата. Ну, я ў любом выпадку жарт зразумеў па тыпу. Вось гэты мем, дзе монах па тыпу пачварыкі такой перадае галіну. Вось твоя зарплата. У сэнсе моя зарплата. Let me flow. Please survive. Блін, не атрымалася. Да, ё-моё, шит. Ой, зараз будзе балюча. A storm is coming. І палячыць я не магу, так?
И оборону не накласти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Давайте, ведаете, что возьмем? Предмет лячэння на яе, потому что яна можа выцягнуць усю паці зараз. Пакуль ёсць магчымасць, за яе даб'ем гэтую царешу. Вось яна за атакі, калі крытуе, вось у стойцы віртуоза наносіць 1000 пашкоджання. Абсолютно ашмурально. Ай. Так, вось она може поднять, так? Поднять. A brilliant light. По-французску галинка багет я не ведал. Так. Давайте вертание здоровья. И он сам себе поднимет. Ты можешь переключиться у свою стойку назад. Контратака? У яго ёсць контратака, ён чамурэл? Я паспрабаваў ухіліцца, і чамусьці ухілілася толькі... А, яны былі застанены. І я не змог падняць... Давайте-ка. Яна ж не заб'е яго у адзінку, правильно? Там хутчэй за ўсё будзе жартоўнае пашкоджанне. Трэба падымаць хаўруснікаў. А давайте паспрабуем, гэта ўсё роўна альбо прайграная, альбо не. Паспрабую просто за яе. Ну, калі б гэта было 3 крыта, то я б амаль бы забіў бы. Зразумеў, карацей, калі ён падымае шчыт, ён пачынае нарабіць контратакі. Мне тады атрымліваецца патрэбна рабіць усё, што не наносіць пашкоджанне яму. То бок лячыцца, там, што заўгодна, карацей. Так, не, гэта не тое. Гэта мы не туды ідзем. Патрэбна ў гэты бок і налева, калі будзе магчымасць. Не, пачакайце-ка, не, ўсё ж таки гэта той чел. Эй, цакапатат. Катапульта разбитая. И руку потрошки пошкодили. Я думаю, звичайно атаку ось по гэтаму. Да блин, там гук это узникает занадто рано. Ухіліліся. Добра. Падняў шчыт. Яго ігнаруем зараз. Пакуль ён вось са шчытом сваім. Ёсць. Ты, в прынцыпе, можаш проста атакамі звычайным біць. Блін, шкада за яе выкарыстоўваць. Давайте просто у стойце пастаім. Ай, я не ухилился. Контратаковали, амаль забили его увогуле. Лячэнне, насамрэч. Все добра, але лечыцца патрэбна. І ты... Ён усё яшчэ лічыцца са шчытом, альбо не? Не могу зразумець. Ну давайте, рызыкнем. Разбили. И апошняя. Мега-атака от девчонки. Угу. Вывучили люміну, яка була. Энергичный старт. І, до речі, може бути, я її... Як мінімум ефект я її би покинув. Этой люміни. Маэль. Ти можеш, коли ласка,
А, яна каштуе 10. А што я магу тады замяніць вось гэтую, якая каштуе ўсяго 3? Можа быць, і я на нешта іншае магу замяніць. Пасля стрела гэта у нас наскокі падвялічнае, пашкоджанне контратак. Даўле кухталя пале храпах. Ты я бачыў француз? Так. Больш пашкоджання базовай атакі не будзе у нас базовых атак. Лячэнне. Не, тады атрымліваецца контратакі гэтыя. Вось так. Больш пашкоджанняў ад контратак, калі атрымаюцца контратакі. Няхай будзе. І у нас застаецца месца, мы можам эфект які-небудзь просто дадаць. У нас застаецца яшчэ 7 пунктаў, іх можна скарыстаць, напрыклад, на скок. Няхай будзе мацней. І атака звычайная. Ну давайте. Базовая атака няхай трохі мацней будзе. Так, звычайныя атакі паляпшэння для іх даволі шмат. Я нават смог гэта не ведаю, як гучыць. Лепш, чым ле француз. Ле беларус. Так, налево. Блін, яшчэ пераходаў. Просто магічная лакацыя, карацей. Ачмурэць. І гэта... Не, пачакайце, а гэта вывело на мяне туды ўжо, дзе я быў. Правильно? Так, ладно, правераем гэты калідор. Дзённік. Якая экспедыцыя? 63-я. Damn it. I can't believe we crashed into this. Whatever this massive thing is. So much for Gerald's vaunted reinforced front plates. I can't believe we have to abandon the cars already. We're nowhere close to the Paintress. I'll definitely have a concussion. I could have sworn I saw some gestrels running out of that thing. I'm definitely hallucinating. Damn it, Hector. I told you to slow down! 63-я экспедыцыя была на машынах. Але, на жаль, ім прыйшлося іх пакінуць і вельмі хутка. То бок нават яны спрабавалі вельмі рознымі шляхамі. Так, гэта цікава. А дзе сама штука? Ось яна. Яны вельмі рознымі шляхамі спрабавалі прабрацца. І адзін з іх гэта якраз такі... Блін, а дзе апошні тады? Ось яна там. Як мне туды трапіць? Па тыпу, я чыніў сакрэтачку. Вось толькі... вось, блін, я пра машыны сказаў. Вось яны машыны. Іх экспедыцыя была на машынах. Яны вельмі розныя падыходы спрабавалі. Былі скалалазы, былі на машынах. Былі браніраваныя нешта там яшчэ чэлы. Карацей, экспедыцыі розныя падыходы кожны раз выкарыстоўвалі. Яны вельмі шмат эксперыментавалі. Добра. Эліксір хромы. Гэта цудоўна. Мы тут у гэтым месцы толькі пазнаходзілі сабе розных зелляў. У чым іх карысць? Тое, што яны як працуюць як у Dark Souls эстусы, калі вы ведаеце, што гэта такое, калі вы не ведаеце, я магу лячыцца ў гэтай гульне за... Ой, не то. Да, ё-маё, не то націскаю. Я магу лячыцца за вось справа баначкі. Мне іх зараз 3. А чаму не прылічыліся? Вось. Я полностью вярнуў здароўе групы і магу працягваць далей бойку. І калі яны мне скончваюцца, калі бойкі складаныя, я вельмі складаныя нейкай лакацыі, то чым больш іх у мяне ёсць, тым лепей для мяне. Так,
Вось для яе мы ў агонь за яе ідзем, там ні крана нічога, адпачываем. Вось. І плюс ёсць яшчэ зеллі для боек, якія ўнутры боек выкарыстоўваюцца. У выніку у мяне ёсць 4 тыпа зелляў, якія карысны для розных рэчаў. І я зараз дабыў 2 з такіх, і іх у мяне вельмі абмежаваная колькасць. Звон і... А дзе вёска-то? Это вось па тыпу наперадзе? Босс будзе, так? 100% босс. Ды зноў. Ультима вепон. Яны жадаюць пратэставаць на нас свайго ультыматыўнага сакапатата. They sound like kids. We must be getting close to the village. Іх супер сакапатат. Kinda looks the same as all the others. Tu menare pochi invisible. Himekoro no Shigama invisible. Hey, don't get cocky, Maya. Look at its equipment. That looks a lot more dangerous than the others. No, seriously. Добре. Ультимативний сакапатат. Dodge, Gustav. Ай. Ай. Добре. Storm is coming. Давайте запалимо його. Міра солд, альбо просто полячиться. Просто полячиться. Ён ужо горить, тому ми возьмемо собі стоечку. Блін. Это потрібно було не підскокувати, так? I'm ready. Добре. Not looking good. Лечення треба. Міньйонов нагадують. З мультиків Despicable Me. Так. Яны такі придурковаті, трохи маленькі. Смішно розмовляють, придумують там сакапататів різних. Так. Finesse and precision. Угу, і він підняв щит. Please survive. Ау. Я тупанув трошки зараз. У мене просто мозк у певний момент включився. Добре. Розумів. Треба подимати. А, ну хоча б полечитися тоді. Так, віртуоза. Колено со щитом, я думаю, не має ніякого сенсу, правильно? Давайте утримлювати ту ж саму стойку. I'm ready. Ready to evade. Ау, A пропустив. storm is coming. Вона може підняти зараз? Може. А нехай піднімає Гюстава. Brilliant light. Гюстав. Пробуємо набити трошки стоїк. Угу. І він не контратакує. І він не контратакує, коли щит піднімає. Це велика розниця. Да, ё-моё. На полсекунды позднее атаковал. Да блин. Оп. Есть. У яго ёсць оверчардж, але ці выб'ю я ворага тады? Давайте выб'ем. For those who come after. У мене буде додатковий ход тады. Халявний. А, і он не разбивается? А, ё-моё. Блин, а, я не разбил, я не набрал, я ж додаткового пункту.
Оп, і ўсё. Добра. Трошки больш пра яго ведаем, зараз паспрабуем зноў. Zombie alerte! Zombie alerte! Ultimate weapono! Kawał, mano. Bogi, bogi. Давайте пропускать. А то покуль он вылезе. Let's dance. Let us stain them. Можем запаливать спокойно. Юстау. Юстау неблаго было бы на заряды набить. Давайте. Оп. Есть. On fire. За Маэль, як звичайна комбінація, переходимо у фіолетову гэтую стойку. Okay. Добра. За яе электрычнасцю Thunder. крытычная памылка і ўсё. Хэскрашт. Ну, цудоўна. Ідэальна было зараз, бойка ішла просто касмічна, і гульня павінна была крашнуцца. Так, добра, запускаем па новай. У першы краш гэтай гульні пакуль. Ну што, пачынаем далей, зноў працягваем таго ж. Гульня сакапатапнулася. Ультыматыўна сакапатапнулася, я бы сказаў. Ох уж гэты сакапатап. Сакапатат. Ultimate weapono! Kawał, mano. Bogi, bogi. Ultimate sakapatate. Bogobo. Fighto. Odin. Так, не, хопіць. А то яны нават героі такія, блін, ну давайте хутчэй свайго сакапатата сюды. Let's dance. Палілі. Набіваем далей гэтыя зарады оверчарджа. Finesse and grace. On fire. Ready to parry. A Есть. storm is coming. За яе набіваем далей электрычнасцю сабе яе малюначкі гэтыя. За Юстава, я думаю, можна не напружвацца пакуль, просто аўтаатакамі біць. This will hurt. Ёсць. А зараз віртуозам вось гэты набор удараў. Ёсць. Няблага. Ён падымае свой шчыт. Блин, не ухіліўся. Gustav, don't die. Добра. Я бяру і падлечу Юстава, таму што Юстава метку яшчэ павесілі, ён так можа скапыціцца ў нас. І калі ў мяне ёсць оверчардж, я не ўпэўнены, што я разаб'ю яму яго стойку, мне падаецца, не дакладна не разаб'ю. Давайте моц просто накладем на хаўручнікаў. Карысней будзе. Let's dance.
Єсть. Єсть. Протягуємо далі стойку віртуоза. Finesse and precision. На жаль, з поднятим щитом. І ми значно менше йому пошкодження наносимо. Єсть. A storm is coming. І що ми можемо зараз ще наробити? Огонь на класі на його доволі ефективно. Землей мы можем проглянуть целый набор. Не, я думаю. Давайте, может, лед в огуле. Не, огонь. Давайте огонь накладем. Альбо приховать просто. Не, давайте электричность. Приховаем яшчэ пункт дзеяння. І вось зараз Гюстау, магчыма, можа нанесці оверчардж. For those who come after. І он разоб'е, так? Не хапіла. Ён усё яшчэ пад бронёю. Давайте тады, пакуль яна прастаіць просто свой ход. Ёсць. І выбар у нас невялікі, насамрэч. Нам патрэбна дабіць яго вось гэтую стоечку поўнасцю. Давайте рашэнне можа панакідаем. Гюстаў. Няхай будзе на поўным здароўі. Гюстаў можа Люмьера Сол правесці. Гэта спецыяльна, каб набіць яму яшчэ стакі оверчарджа. І вось зараз ворага патэнцыйна мы можем зараз ударить за Маэль. А он таки за Маэль не загинуть. Есть. Тады мы можем... Зараз мы выбьем, хутчэй за ўсё, першым жа, так? Не вельмі ўдала. Мы выбілі, але пасля таго, як яна нанесла ўжо сваю атаку. Можа, трэба было затрымаць трохі. У нас есть яшчэ оверчардж. У нас няма пунктаў дзеяння. Тады звычайна атака. Гэты удар яна не нанясе. Што можна бы зрабіць было? Давайте ўсё яшчэ застаемся ў стойцы. A storm is coming. А за яе працягваем лячыць. Ёсць. Ён жа шыт не падняў, яшчэ не падняў. На оверчардж я шчыра не вельмі разлічваю зараз. Ну давайте нанесем атаку оверчарджам. For those who come after. Раз ужо стакі ёсць. Есть. Остается виртуоза, протягиваем. Атаки. Блин, заблокованный этот чел. Бесить. Давайте запалим яго. Я не вельмі упэўнены, як яго выбіць з яго стойкі гэтай са шчытом. Працягвае стаяць. Пропускае хады, але яна шмат генерую пунктаў дзеяння тады. Электрычнасць альбо перагнаць штосьці. Давайте зямлю паспрабуем на яго. Я ніколі не спрабаваў зямлю на іх, по-мойму. Earth, rise. Нічога. Brace yourselves. Літаральна просто нічога дрэннага, нічога добрага. Take cover.
Ау. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ой. Запаниковал и поехало. A storm has come. Дренно. Зато мы можем поднять Маэль без проблем. Here. З оверчарджем мы можем его выбить. For those who come after. Зараз просто, я думаю, вось гэты высокія пашкоджання, неважно, што у нас не ідэальная стойка для гэтага, але зараз ён хаця бы не пад шчытом. Ready to parry. Лячэнне. From fire. Пацягваем той же самую еще камбінацыяй. Выкарыстоўваем наши моцныя бакі. І мы, ў прынцыпе, пераможам, калі я буду працягваць у такім жа тэмпе. Chroma is flowing. Ой, не на такого персонажа. Ай-яй-яй. Я павінен быў на Гюстава накласці, але накінуў выніку на луну. Паспяшаўся. Гюстав, давай у For оверчардж. those who come after. I'm ready. Полную моц. Это что значит? Careful, Maya. А ё-моё. Ready to evade. А ё-моё. Get ready. А ё-моё. Let the ink flow. Так, треба лечить. Бо інакше помре. За Гюстава, на жаль, нема нічога. Пункты дзеяння ў яго ёсць, і там можна паспрабаваць. Я не магу защит пробить, так? Dodge, Gustav. Там ёсць слабая кропка, якую мы можам збіць яму шчыт, але я не ведаю, як у яе трапіць, таму што, ну, як мы ўвогуле праб'ем гэтую слабую кропку, калі яна за шчытом. Це хлопотная справа. Так, праблема толькі ў тым, што ганяю ва ўсю моц ён, а не мы. Это адзіная наша праблема. Не, пачакай-ка. На оверчардж? Можам оверчардж. For those who come А што after. калі сэнс у тым, каб мы выбілі яму вось зараз па тыпу слабую кропку біць? Забіваем на ўсё, б'ем у слабую кропку. Ёсць. Выбілі слабую кропку і перамаглі адразу. Больш пашкоджанняў для прабівання ворага. Ну, па тыпу, мы хутчэй прабіваем ім вось гэтую брейк. Яго, як я бачу, у гульне патрэбна будзе часта рабіць. Па тыпу, гэтай разбіваць гэтую стаміну ім. О, не, сакапатат. Сакапатат garbage. Ваня, Ваня. Nello Buono. Chef Sammy Luppe Camattive. Chef. Guarda,
Lumma vida faittoru. Kottara chestral kamibori on pinna. Gorgrafi Mikola nissu. Pukki. У іх ёсць нейкі лідар Голгра, і мы вельмі, скажем так, показалі сябе, карацей мы. Што цікава, ён пракінуў такую яшчэ слова па тыпу ён найлепшы ваяр сярод усіх сакапататаў. На Нір Аўтомат адпраўляецца 9500. Сярод усіх сакапататаў. Жывых і тых, хто ў гібернацыі. І вось гэта вельмі цікавы момант, таму што атрымліваюцца ўсе гэтыя сакапататы, вось гэтыя, яны як бы жывыя, проста ў гібернацыі This will be зараз. useful. Энергія. Тут яшчэ можна. Гэта скарот, я так разумею, будзе зараз. We can use that. Новий Піктас. Більше пошкодження ворогам со станом. Ага. Гэта нам заблокавана. Я так разумею, гэта нам на потым, по типу. Шлях. Окей. Бо не выбіць нічога. Тимо міньён лічыць смерць гібернацыі. Ну, пытанне яшчэ, па ім не зразумееш. Яны не самыя разумныя, так? Таму халера яго ведае, што ў іх за планы. Як яны гэта ўвогуле сабе ўяўляюць гэты сусвет. Я не вельмі ўяўляю гэты сусвет, яны яшчэ, можа быць, больш дзіўна яго ўспрымаюць. Так, вось на локацыя, я так разумею, сакрытая адусюль проста. Ага, і там вось нават як брама такая. Well, that will help. Я думаю, варта ў лагер зазірнуць на момант. Перад тым, як мы пойдзем далей да сакапататаў гэтых. Як яны? Яны ж самі не сакапататы, пачакайце-ка. Яны... у іх назва была... штосьці там. Так, давайте пойдзем да нашага сябра. Ну, я не ўпэўнены, што нам сябар, але як мінімум ён тут. Куратор. Апгрейд зброі. Я бы дзяўчынцы палепшыў гэты меч. У нас нават зараз даволі шмат вось гэтага элемента хрома. У ідэале ўвогуле да 10 дагнаць. Таму што яна ў нас асноўнае пашкоджанне наносіць. Ну вось, мы паднялі да максимуму, якім можам зараз сабе дазволіць, гэта 8 ўзровень. Добра. Ну і пакідаем астатняе, як ёсць. І рэсурсы экспедыцыя. У нас ёсць, у нас жа было паляпшэнне нейкае яшчэ. Мне падавалася, нейкае гэтых шклянчак атрымала сабе. Ну ладно, не і не. Я жадаю, каб у Маэль было больш пунктаў. У нас іх даволі сабралося. Юстау няхай да 20-кі, каб роўная ўжо лічба была. І Маэль яшчэ 25 вось так зробім. Луні тупо для баланса 20-ка няхай так сам будзе. Вось так я зраблю. Не то, каб мне ж вельмі неабходна гэта было. Але рэсурсаў гэтага даволі шмат. Я лепей ім скарыстаюся. Нашыя піктасы гэтыя. Dead Energy можна замяніць на нешта палепей. У нас тым больш, што з'явіліся новыя нейкія ўвогуле. Больш пашкоджанняў ворагам у стане, гэта добра. А больш пашкоджанняў ворагам... Ну, наадварот, мы хутчэй накладваем гэты статус. Я думаю, вось накладванне статуса ёй даць. Dead Energy, я думаю, я заберу скрозь піктасы, то бок, ну, як сам эфект ужо. Давайте контратаку заменім на вось стан. Больш пашкоджання ворагам у стане. І з-за таго, што яны дарагія, я зараз наклаў на яе самыя дарагія піктасы, якія толькі ў мяне ёсць. Лячэнне за атакі. 15% здароўя ад базавай атакі. Ну, базавая атака у нас толькі адзін чалавек карыстаецца ўвогуле. Так. Вось гэты контратакі мы можам забраць тэарэтычна. На базавыя атакі мы атрымліваем базавыя атакі.
Абарона, калі у нас... Вось, Dead Energy, усе яе забіраем абавязкова. Усё стральба не пра нас. І вось гэта лячэнне, броня, калі у нас менш за 50% здароўя. Гюстава ўсё, ў прынцыпе, добра. Можа быць, яму базовыя атакі паляпшаюцца пасля стральбы. Давайте так і зробім. Таму што ён ўсё роўно звычайна такое наносіць пасля таго, як пастраляе. Так, энергічны пачатак. Не вельмі упэўнены. Давайте-ка... Энергічны старт. Няхай у яе будзе больш пунктаў дзеяння. Пачатку. У яе вельмі базавыя такія... Слухайце, можа быць, нам варта ёй проста піктасы палепей узроўнем даць. Любыя, насамрэч. Вось на ўхіленне, гэтыя крыты. Там проста яны самі па сабе даволі танныя, а эфект можа быць не аб чым. Так, не, давайте па-іншаму трохі зраблю. Вось так. Доджер каштуе нічога амаль. Так. Крыты гэтыя 5 каштуюць. Мы можам нешта вось гэты... энергетычны старт я, можа быць, і не апрану ёй, так? Ён у кагосьці яшчэ ёсць. Блин, хацелася проста піктасы больш моцныя апрануць ёй, таму што, у прынцыпе, камбы не, правильно? Так. Давайте вось гэты скок замест... Ну, ухіленне, больш пунктаў на ухіленне. Ай-яй-яй-яй-яй. Я вось гэты крытычныя... Больш верагоднасць крыта на палаючых ворагах вось яго на скок замяніў. Вось такая яе камбінацыя будзе. І тут мы тады можам, калі жадаем, можа быць нават... зняць я гэта не магу. Ну і ладно, ну і пакінем як ёсць. Падыдзе. Так, ты у нас. Мы самі з нашым... ну, гэта літаральна тое, што я сказаў. Мы самі з нашым сусветам не толькі разабраліся, чаго вы ад гэтых дзікуноў чакаеце. Ну так, у нас Люцик збег. Я пералёг на падлогу зноў, таму што жарка кату. Скалданенька трохі. Так. З вами можна нешта абмеркаваць? Гэта... Мы ўжо абмяркоўвалі гэта. Адпачынак нам патрэбны, паляпшэнне здольнасцяў ёсць. Вон чаго ёсць. Давайте-ка. Ну, далей будзе абарону падвышаць. Мне падабаецца, як у яго атрымліваецца. Пад абаронай ён даволі трывалы, ён не настолькі адкідваецца. У нас сам пачатак гульні быў даволі жорсткі. Ён проста ўсе паміралі з любой атакі, так што зараз папрасцей трохі. Працягваю. Луна ў нас пачынае пераганяць Гюстава ў спрытнасці. У яго даволі высокая спрытнасць была для пачатка. Ну так, зараз Гюстав самы павольны ўвогуле. Луна, у прынцыпе, ёй так у парадку. Яна дастаткова хуткая. Давайте яшчэ трошкі больш здароўя дадзім, каб яна дакладна не ўпала ў бойцы, бо калі яна жывая, у прынцыпе, група жывая. І зараз, я думаю, давайте спрытнасць для Маэль яшчэ разганяем. Навучыцца чаму-небудзь новаму такое сабе у нас няма чаго, у прынцыпе. Няма. Усё, конец. Падаецца, ўсё тады, можна адпачываць, правильно? У журнал можна напісаць штосьці. Наш, гэта самае, дзённічак. Ён піша пра вынаходніцтвы гестралаў. Што ад іх можна трохі чамусьці навучыцца. Ён працягвае пісаць дзённік, які, магчыма, потым прачытаюць яго вучні. Так. Ну што, ідзем да гестралаў. Я так разумею, вёска гестралу гэта нейкае месца для бойкі бясконцай, так што, ў прынцыпе, можам спакойна тут агледзець усё.
Вучні, ён называе іх apprentices. То бок не наступную экспедыцыю называе, ён іх называе канкрэтна вучнямі сваімі. І там былі нейкія такія персанажы ў самым пачатку. Вось, на жаль, я з перапынкам гуляў у Clair Obscur, і я не вельмі памятаю. О! Ага. Гестралы, гібернацыя гэта не смерць для гестрала. Гестралы, якія па тыпу вырублены, яны могуць ажыць каля свяшчэннай ракі. Гэта дзіцёнак, як ён кажа, што ён у першы раз тут у гэтым жыцці, а яго ажывілі каля свяшчэннай ракі. Яму толькі 10 гадзін жыцця. Угу. Гестралы, то бок, маюць цыкл па тыпу смерць, перанараджэння. Ось такое. Яны ўсе ждаюць пазмагацца, яны вялікія фанаты. О, It's really a village of Jestrals. Seem better at surviving than humans. I guess intelligence is not a prerequisite for survival on the continent. Now to find the chief's house. Гэта дом галоўнага, карацей. І яшчэ і са статуяй зверху. І намаляванай шыльдачкай. І ёсць крама нават. Базар. Угу. Ён расказвае пра нейкіх храматычных неўронаў. Мы дагэтуль змагаліся з рознымі, але ён кажа пра храматычных, якія ў адзінку выносілі цэлую экспедыцыю. І вядома, што яны самі, самі гестралы вельмі любяць пазмагацца, яны самі жадалі бы з імі пабіцца, але шмат гестралаў ад гэтага ад'ехала. Добра. Фраза такая по типу: о, по типу, я спадзяюся, вас не вельмі пужае то, што мы вельмі любім пазмагацца. Мы такія, што, по типу, праблемы з, там абмеркаванне. Вось што, праблемы з кліентамі? Ён такі: не, у мяне дастаткова шмат кліентаў, проста яны мёртвыя. Чаму б тым, хто на выспе, не пачаць перасяляцца на кантынент? Тут не настолькі небяспечна, паселішча магло б выжыць, гестралы ж выжываюць. А маючы сталую базу, прасцей было бы і да мастачкі дабрацца. Глядзі, мегапазерскія. Тыя, хто на кантыненце, ведаюць пра экспедыцыі амаль нічога. То бок экспедыцыя адпраўляецца і знікае, і ўсё. Ты думаеш, яны ведаюць пра тое, наколькі там бяспечна? І наколькі можна там стварыць базу? Наша экспедыцыя літаральна на пляжы памерла ўся. Вось літаральна першыя па тыпу 10 хвілін высадкі, канец усёй экспедыцыі. Я не думаю, што гэта выглядае як... для іх это... Я не думаю. Вось, што можна спакойна па сабе плацдарам зарабіць у сітуацыі, калі ты ледзь ведаеш што-небудзь увогуле пра мясцовасць. Так, ён нам прадае розныя штукі. Можна пазмагацца з ім і атрымаць сабе яшчэ больш. І ў яго ёсць нейкая... Калі здароўе ніжэй до 30%, на 50% больш высокая верагоднасць крыта. Добра, давайте пазмагаемся з ім. Я думаю, можна паспрабаваць за Луну. Яна у нас незабіваемая самая. Можна было бы яе здольнасці перарабіць. Ага.
Я літарально полячуся. Нормально, мы його легко переможем. Огонь, і він буде без конца гореть. Не трималося. Let the ink flow. I'm ready. Один, наверное, не може вибити йому це саме Forward. стойку його. Да ё-моё. Давайте ще полечимся. Ready to evade. Let us stain them. Давайте огонь ще накладем. Ау. Let the ink flow. Thunder. Ну все. Я ўсё яшчэ думаю, што яны робяць недастаткова ў сваіх змаганні з мастачкай. Ну, як бы я не думаю, што я нават спрабаваў цябе пераканаць, але плацдарм гучыць як калі, ну, яны, мне падаецца, ведаюць недастаткова. Можа быць, у іх была экспедыцыя, дарэчы, якая спрабавала плацдарм стварыць. Проста ніхто не вярнуўся з-за яе. А астатнія хіба ўжо амаль не змірыліся з лёсам памерці простую мастачку. Мне падавалася, экспедыцыі гэта выбар нешматлікіх, самых смелых і адчайных. Гэта таксама праўда. Раней экспедыцыі былі шматлікія, але ўсе самыя крутыя экспедыцыі ў іх правальваліся, і гэта па крыху надзею звяло амаль у ноль. Вось. Звычайна, я так зразумеў, адпраўляюцца тыя, хто... Ну, я ўсё роўна памру ў наступным годзе. Ну, па тыпу, чаму бы не паспрабаваць свае сілы? То бок гэта не тое, каб ужо такая штука. Демонам зброя. А гэта на кого? Элемент святло. У мяне такога няма. Давайте возьмем. Добра. Рома. Вось гэты давайте крыт забярэм таксама. Няхай будзе. Астатнія я не буду пакуль браць. Я не вельмі бачу сэнса. Можна паляпшаць зброю до 9-го ўзроўня, што не блага, але я бы прыхаваў яшчэ свае гэтыя. Дэманам. Цікава, што за яно. Каму такая зброя ўвогуле ідзе? Не Юставу ж, правильно? Яна нейкая дзіўная. Дэманам. А, не, вось Юставу ідзе. Цікава. Элемент цікавы. Я нават не ўпэўнены. Калі я палепшыць, можа быць, яна таго і варта, але пакуль я не вельмі ўпэўнены. Дэманам. Гэта ж святло па тыпу элемент. Дзіўна. Але цяпер ужо так, праз больш за 60 год таксама такога становішча ахвотных няшмат знойдзецца. Ну, і там экспедыцыі першыя былі вельмі натхнёныя. Я думаю, гестралы выжываюць толькі дзякуючы таму, што яны не паміраюць. Гэта зараз вельмі дзіўна прагучала, я зараз зразумеў тое, што сказаў. Карацей, з-за таго, што гестралы, у прынцыпе, не паміраюць, яны заўсёды ўходзяць у гібернацыю, могуць аднавіцца, то і баяцца ім няма чаго. І яны выглядаюць значна больш трывалымі, чым людзям. Мне падаецца, таму яны выжываюць тут.
Хутчэй за ўсё нават наадварот, на тых, хто гатовы аддаць апошні самы каштоўны салодкі год свайго жыцця, каб паспрабаваць змяніць лёс для сябе і іншых, углядзець як на варыятаў. 이봐? 人さを見たごろりとてそきまばの。かはあみなになけそ。 Угу. Для гестралу люмеріанцы, то бок экспедыцыя, гэта міф. Ну, яны па тыпу ведаюць пра іх, але там нататкі па тыпу чэла, які даведаваўся пра экспедыцыі. Гэтага самага гестрала, які цікавіўся наадварот экспедыцыяй, і вось ён нарабіў нататкі пра нас. Год 43, а гэта было літаральна 10 гадоў таму назад. きもばのフォミ。 Журналы экспедыцыі можна паказаць. Нару. Ён скапаваў у нас гэты самыя нататкі экспедыцыі. No niti manoroka ito sawaje na piga. Ni somo mi bumbo tiro lake. No niti manoroka. Яны называюць Люм'ер гэта магічным горадам. Ну, па тыпу, для іх гэта нейкая ўвогуле дзіўная рэч. Ну, было лагічна, калі першыя экспедыцыі спрабавалі ствараць форпасты. Ну, яны па тыпу, яны ведаюць, ну, у іх ёсць па тыпу месца, па тыпу першай сустрэчы, у іх ёсць арыентыры нейкія, вось такое. Адзінае, што для мяне цікава, што тэхнічна яны прагаворвалі гэта, што па тыпу экспедыцыі паміралі. А як яны тады ведаюць некаторую, няўжо ўся інфармацыя, якая ў іх ёсць, яна ідзе ад самай першай экспедыцыі? Напрыклад, тое, што адна з экспедыцый трапіла ў шторм, вось адкуль яны гэта ведаюць. І што яна не дабралася да кантынента, але апынулася так, што яны ўсё ж такі дабраліся. Гэта адкуль гэта ведае? Ну, па тыпу, як яны... Можа, у іх ёсць нейкія прылады, якія дазвалялі ўсё ж такі перадаваць пэўную інфармацыю? Проста яны ламаліся па дарозе? Ega wiru kumi pomike. Ega wiru pate grinda. Kitome pomike. Чмарэнныя дыалогі ў іх. Вось, так што у мяне ёсць пытанні да таго, як арганізавана. Я не думаю, што гульня адкажа мне на ўсе мае пытанні. Я не вельмі на гэта спадзяюся. Блін, да боса можам пайсці. Ой. На нас напалі. Мы тут зайшлі ў цёмны завулак і на нас напалі. Давайте просто атаку зробимо. Разберемся. Пойдем хутчэй за ўсё да боса, бо мы... Оп, парыравалі. Таму што ўжо бы і час пакраху скончваць, а як бы тут яшчэ ёсць аглядаць вёску і аглядаць мне новы погляд. Блин, запарол. Ну да ладно, зараз скончым. Ну, мы ж такую прыладу не бралі. Можа, яна была ў кагосьці з іншага з экспедыцыі. Я просто прыдумваю зараз, таму што спрабую сабе патлумачыць гэтую праблему. Яны гатовы з намі пагандляваць. Яны такі, ну дзякую, ну выбач, можаш з намі пагандляваць за гэта.
Так, вось гэты сакарум, яшчэ нейкі меч. Ага, переключаецца ў стойку віртуоза, кожны раз, калі разбівае любы шчыт. Давайте возьмем, няхай будзе. Ёсць яшчэ адзін піктас у яго. Вяртайце 25% здароўя, калі атакуеце адзначанага ворага. Я забяру яго таксама. Няхай будзе. Калекцыю піктасаў збіраем. Цікава, колькі экспедыцый скончыў сваё жыццё вось так, у цёмным завулку ў знешнім гасцінным горадзе. Я думаю, што экспедыцыі не, але можа часткова былі пашкоджаны. Так, шлях на арэну. Давайте да боса, паразмаўляем з босам. А навошта ім мацавацца? Яны ж драўляныя. Бачце? Вось яна Голгара. It wasn't that strong. Да рэчы, у дзядах Міцкевіча быў герой Густаў. Гэта літаральна прывід. Можа гэта адзін сусвет? Ну, па тыпу, мульцісусвет Міцкевіча. Яны павінны даць... Ну, іх можна паспытаць нейкую... Нешта, што дазволіць нам перасекчы мора і адправіцца да... гэтай, да мастачкі. We need to get to the paintress. Noko said you could help us cross the sea. Humano, Pincorinco Tempentres, Others have passed through here. Dumbai Kaka Expeditiono, Katumatumaro. Некалькі экспедыцый, кожны некалькі гадоў, то бок, ну, яны не ўсе далёкія экспедыцыі бачылі. Gororito Bota, Upokiso Legomari. У вас што, сваёй лодкі няма? Як вы сюды дабраліся? White-haired man destroyed it. Чалавек з белымі валасамі. Me respecto. Яна ведае пра гэтага чалавека з сівымі You валасамі. know him. Io sano villaggio, Ён аднойчы атакаваў вёску. Blofo. Некаторыя з вас выжылі нейкім чынам. Ok, sano bibo Bota. Willa Foserito Esquie. Калі у вас няма лодкі, вам лепей за ўсё спытаць Эске. Nima Cuba. Rico Esquie Coranisu Gamawatero. Калі вы добра паспытаеце, ён можа перавесці вас праз ваду. So SKA exists. Яна ведае пра Эске. Kimotira. Esquero Fotupokiso. Ён жыве не так далёка адсюль. Warrior Litogaki. Але толькі знакамітыя ваяры могуць прайсці туды. Вам патрэбны пароль. Esquie Чаму? Tararofo. Tupo Esquiere Marifiso. Эске вельмі добры, але Эске можа выпадкова з'есці вас. Esquie Kimabano Fomigeri. Ён час ад часу не разумее сваёй асабістай моцы. Antiza responsivre. Kibarico Было бы вельмі безадказна адпраўляць слабых да Эске. We already defeated your ultimate Sakapatat. Ну, ўсё ж такі мы перамаглі вашага ультыматыўнага сакапатата. Недастаткова моцныя мы дзеля гэтага. Патрэбна перайсці іх спаборніцтва, легендарнае спаборніцтва. Будзеце змагацца нашымі легендарнымі ваярамі. Яны старыя, таму гэта павінна быць проста. Хвілінчку. І таксама вы будзеце змагацца з незнаёмцам. Гэта будзе весела. Незнаёмец? Хопіць размовы, ідзіце ўжо. Вы жадаеце адразу адправіцца на арэну, альбо жадаеце пабіць некаторых гістралаў яшчэ тут? Давайте не пойдзем на арэну, таму што я не паспею. Арэна там, на іншым баку вёскі, калі вам гэта цікава. О, я толькі зараз уважыў, Луна. Глядзіце, як яна перасоўваецца. Я ж за Луну амаль не бегаў. Жесть. Ну, карацей, тут шмат дзе можна пабегаць. Арэна ў тым напрамку, краму нават, базар гэта мы не да канца праверылі. Блін, вёску яшчэ даследаваць і даследаваць, мне падаецца.
Давайте на гэтым скончваць, я буду перадаваць вас далей, бо трэба ісці працаваць. Яшчэ шмат чаго патрэбна зрабіць. Калі вы адпачываеце далей. Калі вы працуеце, жадаю вам добрага працоўнага дня. А я гляджу, хто ў нас ёсць, ідзе. Я бачу Дзед Максім у The Long Dark, Ліл Зорка у Infinity Нікі і Лелі Скек просто размаўляе. Я вельмі даўно да Лелі Скека не адпраўляў. Альбо не, можа Дзеда Максіма больш даўно не адпраўляў да яго. Давайте да Дзеда Максіма сёння. Я жадаю вам добрага дня, да пабачэння, і мы пабачымся з вами заўтра. Таксама, хутчэй за ўсё, на экспедыцыі працягнем даследаваць гэтую вёску і пойдзем на арэну, пазнаёмімся, што там за такі гэткі незнаёмец на ёй ёсць. Пачынаю рэйд. Ага. Добрага вам дня.